у нас такса дуже на дешевну їду. От халепа, бачите. Ой, мені завтра утром готовий вже. Я перепрошую. Я вас вітаю, сябри. Зараз я вельми хутка бягу, я трохи сьогодні спізнилася, пробачте, але, ну, на жаль, як завсёды у мене. Зараз я бегу вельми хутка в Україну, тому що у нас є... Ми з вами вже спілкувалися, не пам'ятаєте? Разве фрюсь? Тому що є сьогодні інфа, зараз будемо обмірковувати. Я покуль не бачу чат, я зараз до вас повернуся, тому що я буду зараз шукати одного чоловіка. Бачу тебе! Ай, здорово! Здоровенькі були. Слава Дуже радий Україні! бачити. Живе Білорусь! Героям слава! Живе Білорусь, слава Навіть не Україні! поспіла стяг Мінська. повісити, ти розумієш, все так хутко, все бігом на коленках робиться. Просто нема часу, я тільки Я повернулася, побачила тебе, розумієш, що треба бігти, тому що знову не поймаю. Розповіді, Я Коляски, як у дуже вас приємно. навзаєм. Щиро вітаю українців, дуже приємно вас бачити. Дякую. Я буду розмовляти білоруською, тому що мені зараз білоруський стяг на стрімі, тому родна Нема мова. проблем. Ви мені розумієте, Спілкуйся родною мовою. Так, спілкуйся родною мовою. Нас бачать, ти ж бачила, скільки там у чаті людей, ну, достатньо, я думаю. Приємно. І в тебе теж вже на Ютубі, да, мені теж приємно дуже бачити. Ну, розповідайте, що у вас з коронавірусом, яка там проблема, що як Білорусь живе зараз з цією проблемою? Ну, у Білорусі ж проблеми не існує, тому що коронавірусу не існує. Розумієш? Я батька бачив, що він каже. Так, у нас, я вчора розповідала у Дімона на стрімі, ведаєш, про кого кажу, що ну, мені пропонують приватно напитися зранку, пойти до трактористів, а потім на льод остивати після всього, розумієш? Щоб, А що ж на льду остивати там що? Задня частина тіла повинна... Я не спробувала, я не розумію. я не можу тобі сказати, тому що я не веду насправді, як це відбуватися повинно. Ну що, білоруси самоорганізуються. Я гляжу, що, ну, навіть ти ведеш такі, які, ну, зовсім були тугі, вони зараз щось там собі у голові зрозуміли, і я бачу, що палає навіть у тих, у кого, ну, ввогуле нічого палати не може. Тобто, білоруси зараз усе роблять самі. Ми зараз обмежовані, ну я почала гэта робити раней, звичайно, коли я побачила світову ось гэтую проблему. І я обмежувала дітей, яны не ходили у мене, не ходять у школу, зараз канікули, і я не ведаю, ці пойдуть яны пасля гэтага. Тому з дітьми я вирішила питання, з праці пакуль, на жаль, я не ведаю чому, у нас вельми туго. Приходили хлопці, яны все зробили. То бок ми можемо працювати з дому, але чомусь пакуль ну, такого рішення не прийнято. У офісі повісили некі об'явки, що ми повинні триматися соціальної дистанції. Ну, гэта ж не обмежування, розумієш, да? То бок, ну, ми Я кранаємося... розумію, да. Так, ми кранаємося усього, що бачимо. Ну, я не можу, у мене багато дверей у офісі, я повинна до їх кранатися. Ну, Віцебск у нас вельми складана ситуація, там ва умовах білоруського життя почали пробиватися такі, ну, СОС, коли ласка допоможіть, тому що у нас вельми складана ситуація. І, ну, мені навіть, напевно, зараз статистику не треба глядіти, щоб розуміти, що у Віцебску насправді вельми зараз не вельми добра ситуація, але нам заборонено ввогуле розмовляти про коронавірус, тому що мене можуть за гэта наказати, оштрафувати, тому що яны мне спаяють статтю за, гэта не фейк-ньюс, а
Гэта называецца недаставерная інфармацыя, то бок я тут сяджу зараз і нешта сабе сачыняю, таму калі ласка, калі будзе цікава, звярніцеся ў Google і паглядзіце, што адбываецца ў Віцебску, то бок звяртаюцца дактары, малодшы персанал, сітуацыя вельмі такая ў іх небяспечная. І сёння нарэшце афіцыйна у нас ужо 3 смерці і больш за 200 захварэўшых. Афіцыйна статыстыку далі, я сёння глядзела табліцы, я зараз трошкі зраблю такую папраўку, што я глядзела о 5 гадзіне, было 163 захворвання. І на той час яшчэ было 2 смерці, але зараз астання я навіны глядзела, падаюць даныя, што 3 памерла і каля 200, трошкі, мабыць, не дацягвае статыстыка. І, на жаль, праблема яшчэ ў тым, што ў ВОЗ не падаюцца даныя, то бок мы падаем даныя адзін раз у 2-3 дні, а гэта інфармацыя, якая павінна аднаўляцца 3-4 кожныя гадзіны. Таму што вірус, ён распаўсюджваецца вельмі хутка, і мы не бачым даныя самі, то бок мы не ведаем, што адбываецца. От дивись, Єлена, в Україні на цю годину, це, зараз точно скажу, на 10:13, це от буквально пару хвилин тому, в Україні зафіксовано 794 випадки коронавірусної хвороби. Це за даними, на 22 годину, на 1 квітня, розумієте? І я бачу, що у вас також, як і у Поражки, да, там теж така ж ситуація. Там не дають офіційної інформації. В Україні якось більш взаємодіють з огульною цією ВОЗом, да, вони якось передають якусь інформацію. Я не знаю, що ваш батька робить взагалі. Я думаю, що він таку страшну помилку допускає, що це буде дуже крах. Я тобі поясню зараз. Тут усе просто. Тут, розумієш, ось гэта там нас нехта заразіў, альбо што, адбываецца гісторыя звычайная, свет палае, ты бачыш, што адбываецца. У мяне в Украіне мае родныя жывуць, я інфармацыю кожны дзень атрымваю, таму я манітору гэтую справу, што адбываецца у вас. І я збольшага, і насправді я лепш ведаю навіны Украіны за беларускія, таму што у вас інфармацыя, яна празорая, яна адчынена, каб людзі ведалі, на што, што можа адбыцца, калі ты не будзеш рабіць рэчы, якія цябе могуць абараніць ад гэтай заразы. У Беларусі, на жаль, ведаеш, гэта такія, недзе там праляцела, хтосьці сказаў, альбо недзе нейкі папер там Міністэрства здраваахароны яны размясцілі, размясцілі нейкі папер, што трэба рукі мыць. То бок, інфармацыя дадаецца вельмі парцыённай і ў вельмі такой, зжатай форме, што зразумець, што адбываецца насправдзе. Менск — вялікі горад, 2 мільёны чалавек жыве, працуе метро, працуюць гэтыя крамы гандлёвыя, працуюць кінотэатры, абмежавань ніякіх няма. Я разумею, эканоміка, яна проста... Це страшно, це страшно. Так, Беларусь, яна не мае, я разумею, у нас няма такой, падушкі бяспечнасці, разумееш? То бок у нас няма рэзерваў. Выжываць людзям у гэтых умовах складана, таму што ёсць ужо абмежаванні. А калі гэта прыпыніцца ўсё нарэшце, жыццё стане колам, мы, насправдзе мы можам страціць краіну. Я разумею, чаму гэта робіцца. Крытыка, яна з маго боку ідзе не на рахунак таго, што не кажуць. Распавядзіце людзям, што гэтая за хвароба, чаму яна вельмі зараз небяспечная. Распавядзіце, што яна распаўсюджваецца. Так. Дивіться, от правильно. От бачиш, як вони всі, от люди, які у вас, да, як вони до цього ставляться. Дуже незважливо. Так. Не розуміючи, що коїться. Тобто всю картину, що у нас в світі робиться, вони чи не хочуть якось сприймати, чи як... Вот, Вахе, кстати, передает, армянин Вахе передает большой привет тебе, ты же его знаешь, да, правда? Взаимно. Передает привет в чате, да, навзаєм тобі, Вахе.
Ми тільки що спілкувалися телефоном. Так ось, значить, не будемо відходити від справи. Значить, дивись, дуже незважливо президент Білорусі ставиться до цієї страшної загрози, всесвітньої загрози. Це, як ти вважаєш, це якась совкова ментальність, чи що це з людьми робиться? Це, чи вони просто як передивилися конспірологічні якісь там відео, там, я не знаю, про масонів, про щось ще, може? Ну, от як твоя думка? Ні, ну тут насправді все, розумієш, примітивно, тому що це вже проходили з... Багато було, насправді зараз відсилають, напевно, тому що Чорнобиль він був сусвітнього масштабу, розумієш? І тому він перший на думку приходить, але такі страшні катастрофи не відбувалися і у Савке, і у постсавке. Да, ми пам'ятаємо, ну, різні вибухи були. Справа не у тим, що яны подію не огучують. Справа у тим, чому яны не розповідають, як оборонитися від того, що здарилось, розумієш? У Чорнобилі, коли вибух був... Да, і це саме страшне. Да? Так, Да. люди ж не ведали, що відбулося. Погляди, у нас 9 мая по-білоруську, травень українською буде парад. Збирають військових. Що таке військове? Сьогодні я бачила, росіянці розмістили у їх так само військових Я бачу, біологічне оружие, біологічна зброя, розумієш? Але ну, білоруси ж це не біологічна зброя, пробачте. Ну розведіть їх по кутах. Конечно. Не давайте гэтыя масавыя зборы, вы ж ведаеце, што гэта небяспечна. Якія б маски не былі, якія б пальчаткі вы не давалі, усё роўна, яны пайшлі дзесьці, там размаўлялі паміж сабой, і яно паляцела. І ўсё, гэтага дастатня, разумееш? Дайце інфармацыю людзям. Це як Північна Корея, коротше кажучи. Так. Я не панікую. Да. У мяне нема, ведаеш, у мяне нема такого, о боже, я выйду на вуліцу і адразу захварэю і памру. Не, увогуле няма. Да, Мяне больш зараз, я не разумею, чаму вы мне не кажаце, што адбываецца у лекарнях. І ў той жа час афіцыйна дакументы наш Міністэрства ахороны здароўя просіць у расейцаў, дайце апараты ІВЛ, да, вентыляцыі лёгкіх. Навошта? Калі у нас няма пандэміі, у нас няма праблем, навошта вам колькасць апаратаў увялічваць? Вы ж на тым тыдні казалі, што мы забяспечаны, яшчэ будзем дапамагаць? Я не разумею. То бок, з аднаго боку... Я теж це не розумію. То бок, розумієш, я зараз емоційно кажу, у мене зараз складана така конференція була, я ще не... Ні, нормально, дуже добре. Ні, ніяких емоційних, ні, все нормально, абсолютно, без питань. Все правильно ти кажеш, бо я думаю, що люди повинні чути це. Так. Ніякої паніки, Хелен. Паніки не буде, коли я буду ведати, що, наприклад, у моєму районі захворіло 10 чоловік. Ага, у мяне там палахае. Мне трэба, бегчы ў аптэку купляць маску, мне трэба хутчэй 2 пары пальчатак апранаць, там, мабыць, нейкую яшчэ вопратку наверх, каб я не... То бок, я буду ўжо сама разумець, што, у мяне тут побач ходзіць гэтая зараза. Трэба штосьці самой рабіць, таму што, ніхто мне не дапаможа самой. Тут ведь самое страшное в том, что народ сам это понимает и делает что-то для этого, а государство абсолютно абстрагировалось. У них, что Лукашенко сказал, там белорусы сидят где-то там по Европам, по каким-то там Китаям, еще, пусть там и сидят. Не, вот жінка каже, правильно, нечего заразу судить. Это с одной стороны так, но тут проблема в том, что может... от контролю. Вот, ще теж один момент. От дуже цікавий, до речі. От вони приїдуть, допустимо, як у нас в Україні, да? Поприїжджали сюди, значить, куча товаришів, і позбігали, і наражають на небезпеку інших громадян України, які, ймовірно, здорові. Отак. На здоровых глузд, калі разглядаць гэтую сітуацыю. Я нагадаю, сябры, прабачце, я вельмі так залетела хутка ў стрым, і нават я вам не сказала, з кім я сёння размаўляю. Гэта Ярослав Лідар,
гэта наша прыгажосць Дякую, украінская. Мы пазнаёміліся выпадкова, але Так. вельмі прыемны чалавек, я хожу да яго на стрымы, таму калі я ад вас збегаю, гэта я, значыць, сяжу ў Фейсбук і гляжу на яго. Таму знаёмцеся, А на Хелен Мінську дивиться моя частина, Так. частина моїх глядачів дивиться на Хелен Мінську, дуже приємно. Це українська, білоруські такі карантинні Форма. посиділки. Так. Глядзі. Дуже дякую. Да. І на- вітаю ваших глядачів, я дуже вітаю. Да. Так, Йона нас дивиться, Оксаночка, Андрій Биченко, мабуть, знаєш, дуже такий відомий наш з повагою Я до нього чув, дуже чув, ставлюсь. чув. Так, Іван Кулеш, я його бачу, він так само тут со мною трошки мені тут шалить у чаті. Олег Валянський, ну, наші всі друзі, ти їх знаєш, у всіх майже, тому що ми ж бігаємо з стріму на стрім і один одного збільшого знаємо. Так. Я наконт того, що покинули людей за межою, розумієш, у нас був досвід, українською скажу, якщо б у нас був досвід таких пандемій, ми б знали, що людина, яка потенційно може захворіти, має залишатись в країні, в якій вона може потенційно захиститись. Ми робимо медичні страховки. У мене питання, а гроші на що сплачували? Ось я їду за межу, у мене віза, я повинна до візи прикласти медичну страховку. Навіщо вона мені за межою потрібна? Для того, коли я випадково можу захворіти, я на гэтыя кошти, я на гэтыя рахунки, за рахунки компанії, у якой я гэтую страховку робила, покривається. Усё лагічна. Але, розумієш, у гэтай пандемії вось гэты зв'язок, што людзі ж за мяжой, яны маглі скарыстацца страхоўкай і кампаніі сказаць, што алё, гараж, у мяне ж ёсць дакумент. Ну да, правильно. Таму, разумееш, на мой Правильно. погляд, калі адбываецца, мабыць, у наступны, ну, я не хочу, канешне, там вангаваць, але мне здаецца, што можа адбыцца такая сітуацыя, таму што чума таксама была ў пачатку 20-го стагоддзя. Просто Это было не падрыхтавацца. так... Сейчас технологии уже не те, сейчас жизнь другая. Я Поэтому разумею, тут, але ж, ну, це ёсць, інша справа. я разумею, ёсць жа механізм, разумееш, навошта страхоўка патрэбна? Да. Ну, пытанне коштаў кампаніі. Я на 10 гадоў працую, збіраю гэтыя кошты. Для чаго? Не, я разумею, у кішэні вельмі хочацца пакласці. Ну, чтоб... Але, ну, бываюць Конечно. вось такія форс-мажоры. И так и делают. Так, Брезгуют этим делом, конечно. так, таму, разумееш, на рахунак таго, што трэба забіраць, ратаваць, я тут трошки не пагоджваюсь. Я, мабыць, цынічна кажу, але вы абралі, ладно, тыя, хто выехаў да пачатку пандэміі. Я разумею, людзі не ведалі, не была аб'яўлена пандэмія, у свеце было ўсё спакойна. У меня пытанне да тых, калі была аб'яўлена сусветная пандэмія, какого вы, пробачце, якой халеры вы прэцеся ў іншую краіну, ведаючы так, што там небяспечна. Нават калі гэта сусветная інфармацыя, яна была выдадзена, Ярослав, пабеглі яго далей шукаць. Прабачце, згубіла яго. Сябры, вітаю, Іван, Оксаночка, Йоночка, бачу, сябры, дзякуй, што зайшлі. Я вельмі хутка, Белукур, бачу цябе. Донаты на экран. Нагадваю, мы збіраем медыкам. Нешта я згубіла Ярослава. Ярослав Лідер, нагадваю, у Facebook. У меня нешта, що з рулеткай адбылося. Зараз мы перагрузімся. Сёння абмяркоўваем падзеі, якія ў Беларусі. Сёння першае число, вы ведаеце, красавік у беларускай і квітень в Украине. Так, нешта у меня грузится долго. Давайте пакуль з вами посяжу. Дзякуй шчыра, што вы зайшлі. Я забегла просто, так залетела ў стрым, трошки была занята. І просто ўсё на коленках рабіла, хутка-хутка, таму нешта мяне за рулеткай адбываецца, яна вельмі дрэнна працуе. Але зараз мы знойдзем Ярослава, ён распавядзе, што адбываецца. Не, з інтэрнэтам у мяне ўсё добра, ён ёсць, ну, то бок на рахунку грошы ёсць.
а штосьці у мяне не грузіцца сам сайт. Прабачце, калі ласка, пакуль з вами буду. Які каранцін? Працаваць негры, сонца яшчэ закручит. Дзякую табе шчыра. Дзякую шчыра тебе, мой сябар. Так, нешта я згубілася. Зовсім згубілася. Василь Сокач, вітаю. Вы со мной не размаўляете, я ведаю. Вы на меня образились, мне соромно. Я трохи... Нешта мне не грузится рулетка. А что такое? Вельмі дрэнна. Паніка тады, калі трэба уцякаць. Землетрасенне, атамная бомба, у дадзенай сітуацыі праўдзівая інфармацыя дапаможа кансалідавацца, каб зменшыць наступовую пандэмію. Згодна, абсалютна, таму мне забаронена пра гэта казаць, але я кажу, і для мяне гэта небяспечна, але я адпавядаю за тое, што я кажу. Мне здаецца, калі мы будзем людзям дадаваць поўную інфармацыю, яны самі сябе пачнуць абараняць. Гэта вельмі важліва у сітуацыю, якой мы апынуліся зараз. Прабачце, сябры, тэхнічныя памылкі не ў мяне, нешта рулетка не працуе, яна вылецела, на жаль. І я згубіла Ярослава, і у Facebook, ну, на жаль, я зараз толькі ў чат магу яму напісаць. Зараз спрабуем яшчэ раз зайсці, таму што нешта яна вылетае, мабыць, праблемы з сайтам, ён піша мне. Зараз спробуємо jeszcze raz. Олена, відчуття провини принучуєте. Ну ви ж на мене образилися. Ви мені добрий ранок не жадаєте. Я за вами уже сумую, пан Василь Сокач. Ви мені там нічого не пишете у чаті того, що мене б розсмішило. Усе розмовляєте з іншими. На мене увагу не звертаєте. Ну що робити? Нарвалася, ось, образила Василя, і все. Так, ну нешта пайшло. Так, повернулася. Зараз шукаем Ярослава, тому що нешта рулетка нас подводить трошки. Мне здаецца, ён так само думае, ой, я яе згубіў. Гэта вельмі дрэнна, таму пойдзем шукаць зноў. Я спадзяюся, ён мяне не шукае, таму што. Я трошки сёння з тэмпературкай, таму калі у мяне будуць чырвоныя шэчкі, не это самае. Не рабіце мне заўважанне, што я дрэнна намалявала сабе вочы. Ну, нешта дрэнна працуе рулетка зовсім. Зовсім. Давайте я зноў наберу Украіну зараз. Сябры, хто па Украіне ходзіць, заходзьце ў госці. Нешта дрэнна рулетка працуе. Не хоча яна круціць. Зовсім. Нічого не ловіць. Показує, што 0 гледачоў онлайн. То бок, бачыце, яна не працуе зовсім. На жаль, я хацела распавесці. Юлія, вітаю. Сісонпо, вітаю. Вітанечка шчырая. Вось такая ситуація ў Беларусі зараз адбываецца. У нас сёння зафіксавана 3 чалавекі афіцыйна ад каранавірусу. Ну, панікі такой няма. Сярод людзей бачу, што все спакойна. Слухайце, ну, нешта не хоча яна працаваць. На жаль. Пакуль не хоча. Давайте, мабыць, трошки пачакаем з астанніх навін. Я не ведаю, што... Ну, нарэшце там адбываецца. Вы бачылі, што там у іх вельмі багата захварэўшых, ім пофігу. Людзей спрабуюць абмежаваць адзін ад аднаго, у іх аб'явілі канікулы, гэта не каранцін, не блытайце, гэта розныя пазіцыі. А чаму розная пазіцыя? Калі цікава, распавяду, чым каранцін адрозніваецца ад канікул з юрыдычнай точкі зору. Але ну, я не ведаю расійскага заканадаўства, буду апірацца на сваё, таму што з юрыдычнага боку, калі кранацца, то калі аб'явіцца каранцін афіцыйна, гэта форс-мажорныя абставіны. А канікулы, ну, выглядаюць нібы, ну, хацеце бярыце, хацеце не, хацеце працуйце, то бок вы бачыце, што яны працуюць. Абмежавань такіх, ну, сур'ёзных няма.
на Расіі, таму, а у нас увогуле няма каранціну, таму форс-мажорныя абставіны не прымаюцца. Але сёння бачыла, ўжо пачаў юрспектар наш дадаваць інфармацыю, што рабіць у выпадку, калі там парушваюцца ўмовы дагавароў і што будзе адбывацца, карацей кажучы. Там седзьмая вада на кіселе, яны насправді не ведаюць праз без абмежавань, як можна там за парушэнні штосьці зрабіць. Таму інфармацыя будзе дадавацца, потым распавяду, таму што я сама сцежу. На жаль, не працую рулетка, сябры, і я нічога не магу зрабіць. Зараз я трошкі яшчэ раз прападу, спрабую яе зноў-такі перагрузіць, мабыць, яна запрацуе. Я не ведаю, ва ўсіх не працую, альбо толькі... Мне здаецца, пачала працаваць, зараз мы спрабуем Ярослава яшчэ раз. Насправді, дамаўляліся з Ярославам даўно, але ўсё ніяк не можам паймацца, на жаль, і зараз я яго згубіла, і я сёння дамовілася з сваёй сябровачкай Грэтай, мы з ёй сустракаемся ў пятніцу, то бок я буду ёй буду званіць у пятніцу, і мы будзем з ёй размаўляць, і я папрашу яе зрабіць стрым, мы, мабыць, з 2 каналаў пойдзем, і абавязкова я вам распавяду з яе дапамогай, што адбываецца ў Літве, што адбываецца ў Еўропе, і мы з ёй абмяркуем падзеі. Я бачу мікрафон, я бачу Ярослав. Гэта не я злетела, гэта рулетка злетела, прабач, я тут яе... Да, это рулетка слетела, я знаю. Мы тут уже в чате бучу подняли, уже пообщались на некоторые вопросы, тут, с радиолюбителями. Вот. Да, я искал тебя, я сидел, перекладывал, тут пару, конечно, уродов попалось, тут такое. Я просто вмикаю штору, каб не бачили розныя іншыя речі. Так вот, я без шторки. В Фейсбуке можно без шторки, потому что все равно стрим будет удаляться, потому что, каждое утро мне приходит сообщение в Фейсбуке, что ваш стрим muted, то есть заглушен, потому что там употребляются то ли какие-то выражения непонятные, да, то ли музыка играет. Я без музыки жить не могу, поэтому оно так и есть. Ой, так я вот, тебе мы не попрошу. Закончили. Ярослав, пробач, калі ласка. Я тебе попрошу, ты у стриме запусти, калі ласка, знайди беларускі есть гурт, «Нескіс» называется, небяспечна, гэта беларуская музыка. Сёння 1 квітня і сёння 1 красавіка, калі казаць беларускай, давай зробім людзям прыемна. Красавік, конечно. Так, мы зробім людзям прыемна, паслухаем дуже клёвую музычку, але калі, мабыць, закончыцца стрым, я не ведаю, я не пачую, але я праматаю потым «Нескіс» называецца гурт. Вельмі мне падабаецца, клёвыя хлопцы, спяваюць беларускай мовай. Да, «Нескіс». Ты можешь мне написать внизу напиши, будь ласка, потому что я... Вось. Я не памятаю, на чым я прыпынілась, ты мне лепей распавядзі для маіх беларускіх сяброў. Димон, бачу, шчыры. Так, я сёння, як ты любіш, не прыбірала валасы. Галасаваць не трэба, але можна напісаць мне каву, надо... Прыгожа. До речі, дуже прыгожа. Все нормально. Красуня. Так, я буду сядзець і балтаць да ранку з табой, таму, калі ласка, ты кажы, таму што я ж не прыпыняюсь, разумееш? Я ж як Димон, мяне як панесло, як той трактор, я пашла бараздзіць. Так нормально. Вот бачите, у вас тому і трактори дуже хорошо працюють, бо у вас без остановки, все без зупину. Так що все правильно. Я до ранку я не зможу, бо у мене тут є, так, тут у мене в чаті, зараз я всіх вітаю, дякую вам. Так, значить, будь ласка, ти можеш мені в чаті написати, як група, я її виділю, скопірую, і зараз ми так зараз я музичку вирублю у себе тут, щоб не чули. І на підкладку поставлю там втихую, щоб було чутно пісню. Це ж група білоруська, я так розумію, білоруський гурт. Бачите, це білоруський гурт. Молодий, напевне, так? Так. Я говорив, да. Так, і напиши, бо в мене шторка пригає, розумієш, в мене тут музика врубається, якщо я починаю писати, в мене просто нероздільна клава зараз, я тут розберусь з цим пізніше, але от зараз я на колінці все, як в тебе, розумієш? Не блогер, я не такі, я кажу, я не блогер, тому мені все вельми хутка,
атрымваецца, не атрымваецца. Тут Дімон, до речі, Дімон, мені не подобається Дімон його називати. Я, ну, змістер на беларускі лад, але мені здається, йому не сподобається. Слухай, 2 гадзіни ночі, яны сядзяць тут са мной, усю гэту прыгажосць наводзіць, нешта тэсціць. Я не намалёваная, страшна як крокодил, так. з імі сяжу, разумееш, што ты з імі абраковы, тому шчыра дзякую маім сябрам. Я ведаю, што такое рабіць на коленках. Все добре. Ми ж не блогери. Та всі знають, звісно. Стосовно, пише Ілля, стосовно трактора. От пиши, на що стосовно трактора, я прочитаю твій меседж зараз, пише мій сябер стосовно трактора. Цікаво, що він напише, я прочитаю. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Так ось в чаті ще раз групу, я її зараз скопію. Я написала тобі, так. Ти де? У чат. У чаті. У чаті у мене я не Небезпечно. А тут в чат рулеті не получиться тут в чаті написати. Я просто. Зараз, тоді хвилинку, я шторку закрию, бо я тут писати спробую, щоб воно не відвалювалося. Ну, давай, прибери мені. Сейчас. Микрофон работает? Микрофон не работает сразу же, тут же. Сейчас, секунду. Зараз ми з вами послухаємо вельми пригожу пісню. Я її толкаю. І ти будеш перший, хто її включить, тому що я вже не можу просити. Ага, і ти бачиш, а ми ж, я не знаю, у вас ваші глядачі не почують, а в мене почують. Ось в чому справа, розумієте? Ну на жаль, ну ладно. Оце проблема. Тобто, я її просто поставлю, вона буде грати, але я її просто тихіше зроблю, але хлопці почують, я думаю, що. Окей. Так що там стосовно трактора? Щиро дякую. Да, зараз, вот, ніс-кіс. Є вже, да, я зараз тихіше зроблю. Я забула, Хай що слухають, зараз тихіше. Що, я не чую? Я кажу, я забула, що ти в вухах. Угу. Зараз. Мені вже з першої секунди подобається пісня. Дивіться, ось вона. Воно? Яно. Сябры, я потым вам, хто будзе сидзець са мной яшчэ паўгадзіны, таму што мы зараз пойдзем да расіянцаў, мы будзем ім падпальваць дупы, таму што сёння мой дзень, трэба на першае такое число адцянуцца па поўнай праграме, і я абавязкова ў канцы стрыма яе вам уключу, і вы паслухаеце гэтую прыгажосць, таму што потым мне ад Ютуба прылеціць страйк, яны скажуць прыбраць. Не прилетіть. Ні, я думаю, що ці хлопці, якщо цю пісню будуть слухати, я думаю, що не прилетіть, бо це ж, це ж ви не, як це кажуть, вони не такі, я думаю, що страшні хлопці-дядьки, що вони зроблять так, значить, у них почти 1,85 тисяч просмотрів у этой групи. Ну, добре, ти ж чуєш, кльовий гурт. Мені вельми подобається. І кліп ось такий. Мені подобається, я ж кажу, що... я замість тебе і себе я показую зараз кліп. Так, він так не дуже кепсько, це не дуже красиво, но знято добре, от зараз кліп всі бачать. Мені подобається, кстати. Мені подобається. Ну так я ж обираю лепше. Ти мене чуєш, да? Конечно. Я ж усілякое лайно не буду до себе читати. Ось... до речі, я тобі щось... я зараз перейду на російську, бо це важливо. Дивіться, значить, що треба зробити блогерам... Бачите, якось питаюсь перейти на російську мову, а мене якось не можу. Сейчас переосилю себе. Значить, смотрите. Насчет Хелен, що хочу сказати. Збираєш своїх блогерів, своїх
єдинодумців, переходите у Discord, робите свій чат, збираєте туди людей, виходите в стрім через Discord. І це, я думаю, що це буде більш підходити вам буде, ніж ви будете там шукати у чат-рулетці всіх ваших єдиномишленників. Прийом. Я тебе зараз розповіду величезний секрет. Гляди, Так. я тебе зараз розповіду. Я у початку того году, перед виборами, я вельми люблю Матвія Ганапольського, я його так, я не фанат, не прихильник, але я його слухаю, він мені вельми подобається. Я теж люблю, я дам. Так, він тільки перейшов на канал слухаю. прямий, і він робив такі стріми, вони називалися «Ганапольський фідбек». І я на їх завісала, мені вельми подобався він, вельми. Я кожен день він стріми проводив, і ми сиділи, він вірші читав пригожі. Тобто, видиш, інтелектуально вельми моцні стріми були, мені подобалось. І Очень интересно, да, очень. Так, і він час від часу, я просто його познайомився з Полтавою, з Андреєм Карповим. Тому що він каже, слухайте, я довідався, там є хлопець, ну просто рве задниці так, що підпалює капець, а я до цього не відала. Я це бачив, да. Ну і слухай, розумієш, крок за кроком, я почала глядіти, потім я побачила Андрея Луганського і інших блогерів. І я, звичайно, підписуватися почала, тому що це ж інформація, і вона свіжа. Блін, ну що ти будеш робити, ти погляди. Зараз, знову, Ярослава. Пробачте, сьогодні рулетка я на нечто зовсім дренно працює. Коли вам цікаво, я розповіду, як я до вас дійшла. І зараз я йому обов'язково хочу розповісти про нас, тому що у мене багато сябров блогерів. І, звичайно, у нас там не один чоловік. Ой, слухайте, я ж не прибрала штору. Треба ось так зробити, поки ви не побачили. То, що можете побачити. О, я ж кажу. Тому треба мені одної бачити, а вам не треба бачити. Ні, напевно, не Ярослав. Ось, зараз я розповіду про нашу суполку, тому що це наша аудиторія, там однодумці наші, і мені вельми важливо, щоб ми гуртувалися разом, усі, тому що інформацію треба доносити, і інформацію треба доносити таку правдиву, тому що вельми багато фейків, ви ведаєте, пропагандони працюють вельми. Нас ніхто не фінансує, тому за нами правда, а вони фінансуються збоку і несуть таку хлусню, що треба відбиватися і ось пробивати гэтай лбом усе. До речі, у Фархада вельми цікавий ролик, можете поглядіти сьогодні. Пан Ватан, Гордон Шамвей, він викладав його у сітки. Поглядіть, що відбувається. Я такий вже чоловік, який у темі, але навіть у мене сьогодні був шок, тому що, як так? Просто, на голову не налазить. Ось зараз розповіду Ярослава. Шукаю сябри, нікого ні з ким не припиняюся, шукаю Ярослава. Сьогодні дренно працює рулетка, на жаль, я впевнена, він мене так само шукає, і зараз ми з ним побачимося знову таки. Вилітає сьогодні, на жаль, чомусь рулетка. Дренно працює вельми, але я сподіваюся, що ми закінчимо нашу розмову на добрій ноті. І все буде добре. Я зараз до вас повернуся. Я вчора просто, я насправді не виходила би сьогодні, тому що я трошки під температурою, і мені так сьогодні так муторно трошки. Але я вчора у Дімона на стрімі обіцяла вийти, там Нікі у шокі. Ось, і я, як чоловік, який відповідає за те, що він каже, бачите, вийшла сьогодні, і я ще й поймала Ярослава Лідера, тобто ми сьогодні з ним нарешті зловилися, тому що домовляюся, і сьогодні ніяк у нас не отримується це зробити. Шукаю, Ярик, тебе. Шукаю. Я не могу зараз выйти у Facebook и написать, что я тебя шукаю. Але я думаю, это фидбэк, тому шукаем. Далі. Треба обрати Україну знову, напевно. Так.
что... Мілочка, вітаю. Пробачте, я покуль не стежу за чатом, тому що я тут одним воком у рулетці. Мілочка, сонечко, вітаю. Ой, Василь Соколь. А, гэта Василько, трэба ручки цим, ну. Гэта не тем, напевно. Міла, каб мы ў Беларусі былі, я б прапанавала нешта такое з градусамі. У нас вельмі, ведаеце, модна з градусамі шукаць і піць. Не разумею, чаму. Не бачу Ярослава, пакуль, прабачце мяне, калі ласка, шукаю. Трэба ж яму распавесці, што ў нас вялікая колькасць блогераў, цудоўных, разумных, свядомых, і што мы не адзіныя, і я не адзіная. Бачыце, ён кажа, дыскорд рабіць, а ў нас ужо ўсё зроблена насправдзе. І праекты ў нас ёсць, і ўсё ў нас добра, і ўсё ў нас так шчыра і цікава, а ён пра гэта не ведае, і яго аўдыторыя, звычайна, таксама пра гэта не ведае, таму яму трэба пра гэта абавязкова распавесці. Таму што я глядзела яго аўдыторыя таксама, нашых аднадумцаў, і, ну, гэта важліва. Чым нас больш, тым лепей, тым лепей. Ну, дзе ты? Слухайце, я нікога так ніколі не шукала, нават кума хутчэй знахажу. Ну нічого, зараз поймаемся. Дзіма тоже вчора шукала мяне доўга. Я пераглядала калі стрым, ну такія шматочки глядзела. Потому што і пір быў пасля мяне, а я дзесьці прабегала кума. Дык потым пераглядала, з кім Дзіма размаўляў яшчэ. Таму Олекса таксама бачила яго. І сябе пераглядала, таму што трэба ведаць. Я не ведаю. Вельмі дрэнна працуе сёння рулетка, я не ведаю, у чым справа. Мабыць, яны святкуюць сваё прафесійнае свята, я не ведаю. І таму у іх такой на лініі ўсё складана. Не, я шукаю чалавека вельмі цікавага. Нашы людзі не любяць простых шляхоў. Так, чым ты кажаш? Мой сябр Алексей. Нагадваю, сябры, збіраем яшчэ кошты на гэтым тыдні для нашых лекароў і буду перарахоўваць у канцы тыдня. Проста, ну, сума зараз вельмі невялічкая, а я хацела б, ну, ведаеце, так сабраць і пану Васілю накіраваць на картку, каб ён мог гэтыя рахункі, ну, уже такую суму дадаць нашим лекарам ва Ўкраіне. Нагадваю, мы збіраем кошты на маски, на акуляры, на пальчаткі, на вопратку. Мабыць, халаты патрэбны ім, ну, такія аднаразовыя. І таму вельмі важліва зараз дапамагчы. Я таксама далучуся, на гэтым тыдні ўжо павінны мне грошыкі прыляцець, і гэта не будзе біць па сямейнаму бюджэту, і я змагу зрабіць данат. Я, на жаль, не бачу Ярослава, і, мабыць, ён мяне і не шукае ўжо. Я не ведаю. Я не могу сказать, что людей сегодня багато. Не, зовсім не багато. Назва блогера гэта Ярослав Лідар. Ён заблокаваны ў YouTube, потому что яго такія, ну, палаючыя стрымы, звычайна. І я яго гляджу ў Facebook. Ён у мяне ў сябрах ёсць, і я да яго далучаюся, калі ён пачынае стрыміць, я звычайна да яго захожу. Ён радыёвядучы, я так разумею, ну, з таго, што я зразумела, пакуль ён стрымы праводзіў. Ён больш па музыке, але, ну, такі свядомы таксама. Ну і ў рулетку выходзіць. Таму прапаную да яго далучыцца, мабыць, напісаць у Facebook
Канал у YouTube у яго ёсць, але ён зараз пад страйкам, таму там ён нічога не робіць на гэтым канале. Мне здаецца, павярнецца, таму што YouTube пляцоўка таксама патрэбна. І мне трэба выходзіць таксама у Facebook, таму што у мяне там багата сяброў, а я там стрымы не праважу, насправдзе. Не ведаю. Нешта не магу знайсці Ярослава. І тут у мяне яшчэ ж адна праблема. Чамусьці я, калі хожу па Ўкраіне, вось у расейцаў не так, але мне Украіна вельмі часта яна мяне кідае ў Беларусь. І то бок я яшчэ хожу, я па дзвюх краінах хожу, па Беларусі і па Ўкраіне. Тут таксама сцежыць трэба, каб ты, калі ідзеш ва Ўкраіну, каб ты не нарваўся на беларускі сцяг, альбо наадварот, калі ты ходзіш, а па Беларусі звычайна ходзіш, нікуды не адкідвае. Вось у мяне зараз з 10 клікаў, напэўна, 9 з іх па Беларусі. Зараз спрабую яшчэ раз. Чаму, Вячеслав? Я вас вітаю. Не вітайцеся са мной. Адзін абразіўся, другі не вітаецца. Я не ведаю, што вам зрабіла такога дрэннага, што вы мяне так... Не ведаю. Напишите на экран. Нагадываю, мы стартуем с 1 гривні, тому нават менш за каву. Паўкавы мне можна адправіць донат на экран і распавесці, чаму вы на мяне абражаецеся, чаму вы са мной не хацеце здаровацца, што я вам такога зрабіла дрэннага. Што я так дрэнна выглядаю сёння. Я трошки прахварэўшая. Таму, мабыць, і будуць блісцець вочкі трошки, не ведаю. Ярик, не бачу тебе. На жаль. Так, мабыць, давайте я яшчэ трошки похожу, тому што я ж тоже не могу зависать за вымкнутой шторкой. Калі мы яго не знойдзем, мабыць, ён вышел за стрыма. Давайте я прыпынюсь зараз, я ему напишу, ці ён ёсць. Прабачце, калі ласка, але я не хочу Facebook зараз Так, што з Ярославом? Не бачу. Ён мяне шукае, напэўна. Трошки я його послухаю, пробачте. Ось такі форс-мажори у нас відбуваються. Щось я його не чую, на жаль. О, привет. Ні, сьогодні не привіт. Самі ви привіт. А що таке? Ходім далі, шукаємо Ярослава. Ён припинив трансляцію. Я бачу. Ён припинив трансляцію, мабуть, з інтернетом які проблеми. Зараз я йому напишу. І пойдемо зараз гуляти по рулетці просто. Так, ну что, до кого идем? Напишите мне, калі ласка, до кого идем, до белорусов, спытаем у іх, что отбывается, альбо до кого. Красуня, щиро вітаю. Вячеслав, я не знаю, чого ви на мене так образились, що ви зі мною не хочете здороватись. Я не ведаю, що я такого дренного для вас зробила. Так, я зараз спробую ще раз знайти Ярослава, але мені здається, він усё збіг. А за рулетки, мабуть, з інтернетом нешта відбувається дренне.
Тому що трансляція у його запису. Так, ну давайте, мабуть, по Білорусі поїдемо трошки. Погуляємо. Мабуть, він відгукнеться мені у Facebook. Я його побачу. І усе добре буде. Так, сябри, я до вас повертаюсь. Щиро дякую вам за вашу підтримку. Про выборы можно спытать. А что про выборы? Выбора нема. Что ты хочешь спытать у белорусов? У мене Discord ліпш працює. Хелін, як вийде, так і підемо. Дякую, Оксаночка. Ну, йдемо тоді поки що по білорусам. О, йдемо по білорусам. Вітаю вас. Як ваші справи? Добре, вельми добре. О, цудовно. На мене, звичайно, як на експонат глядять, коли чують, що я розмовляю білоруською мовою. А ви адкуль сам? Що так? А я не ведаю. Ось я чую пригожую білоруську мову. І ну, зараз у чаті, тому що це стрім, прямий ефір, мені так само напишуть, що вельми пригожа білоруська мова. А наші чомусь реагують так, я не ведаю чому. Як ви рахуєте, чому на нас реагують, коли ми білоруською мовою розмовляємо, вельми так вау. І гэта так само вау. Бля, что у тебя на голове? Не почула, пробачьте. Угу. Вы что у меня в голове, тебе неведомо. Потому что это моя голова. Привет. Вітаю. Привет. Як ваші справи? Как дела? Добре. А у вас? Добро. Ага, у нас тоже добро. Мы на белорусском будем? А як вам зручно? Мені все одно. Я розмовляю білоруською мовою. А вам як зручно? Ладно. А ты чем? Ты откуда вообще? Ну, я з Білорусі, звичайно. Не, с Беларуси это понятно. Менск, вітаю. А ви откуль? Угу. Я с Гомеля. Не переключай, после Гомеля не переключай. Ні, я не буду. Я ж, Ладно. ну, ми зараз з вами насправді у ефірі, тому ну, я чую, матюков нема. Розповідіть, як у вас там справи, чи є у вас там трошки паніки у городі, або нема? Сколько тебе лет? Мені? Ну, кольки тебе годов, могу сказать. Ні, ну, слухайте, ну, дівчині такі питання. Я повнолітня, все добре. Я настільки повнолітня, що коли б я хотіла купити горілку, мені б її продали. Я понял. А ты работаешь? Ну, звичайно, так. Я ж оплатила інтернет у гэтым месяці. И кем ты работаешь? Не, ну слухайте, мабуть, я ще пін-код від картки дати. Давайте ліпше порозмовляємо про наші справи, які у Білорусі відбуваються. Я сьогодні чула, що у Віцебську вельми складана ситуація. Розповідіть, мабуть, трошки, ну, ви ж ведаєте, у нас нельга розмовляти про коронавірус, тому ці є у вас випадки неустановленої пневмонії і у сполоху ОРВІ? У нас в Гомеле нету. Нема? Усе добре? Все добре. Як у тебе добре, так і у нас добре. Ну, я зрозуміла. Ну, я, звичайно, до білорусів звертаюся завсёды. Ну, я хожу, прошу їх тримати ось гэту соціальну дистанцію, поменьше розмовляти з літніми людьми, з дітьми, з тяжарними жінками. А вот можно тебе вопрос задать, пожалуйста? Ну, конечно, А звичайно. смотри, короче, в новостях, ну ты же понимаешь русский, да? Ну, А я звичайно, так. по-белорусски размовлять Як буду. зручно, мені все одно. Короче, смотри, слышал по новостям, типа нужно дистанцию с девушкой держать, там сексом не заниматься, целоваться нельзя. Ну ты же понимаешь, как это возможно вообще? Ну, с девушкой живешь нахуй. Тільки не матерись, коли ласка. Ми у ефірі, не вельми зручно, мені буде потім сябри будуть писати, перевертаю, тому що він натикається. Хорошо. Ну, смотри, по идее,
сексом не займешься, даже буську нельзя дать. Как это? Ну, еще. Ну, ти мені таке питання задаєш, розумієш? Я не ведаю, як відповісти. Ну, мені здається, коли б у нас були ніякі обмежування, да, що ми там, ну, застаємося вдома у хаті, то, ну, тут питання таке, ну, яно легче вирішується. А на кон того, що ми таскаємося у городі, ми користуємося громадянським транспортом, ми ходимо у крами, і я бачу у крамах не ва ўсіх выдалі нават маскі з пальчаткамі, то бок яны кранаюцца пастаянна гэтыя тавары, і яны адны з першых, хто можа перадаць вірус насправдзе. Таму мне вельмі складана адпавесці на гэтыя пытанні, таму што, ну, у мяне, мабыць, такой праблемы проста няма. Тише, бляха, муха. Ладно, я понял тогда. Хорошо. А ты вот ради интереса, ты здесь села, что о коронавирусе рассказывать? Да? Ну, у мяне канал у YouTube, я з'яўляюся блогерам, не блогерам, і я хожу просто размаўляць з беларусамі, так. Я понял. То бишь ты меня записываешь. Не, я не пишу гэта прамы эфір. Але ён будзе на маім канале потым вісець. Ну ты ж сябе вёў добра, разумееш, нічога мне не паказваў тут, не мацюкаўся, дрэнныя рэчы не казаў, пад стаццю не папаў, адразу кажу, як юрыст, нічога такога не распавядаў. Таму можна пакінуць, і будзеш зоркай Ютуба. Я с тобой еще пообщаюсь. Ну, я хожу по рулетцы, калі цікава, але, ну, я просто не кранаю з тэмы там усялякія нейкія дрэнныя рэчы, разумееш, да, што, ну, я жыву в Украіне, у якой, ну, небяспечна просто гэта рабіць, тым больш, што я сама апазіцыянер, мне яшчэ небяспечна гэта рабіць, разумееш, таму я звычайна просто карыстуюсь пляцоўкай для таго, каб распавесці інфармацыю і просто данесці да людзей. Ну, зараз, бачыш, такая сітуацыя, што трэба самаарганізацыяй займацца і просто пастарацца зрабіць усё, каб ад цябе ніхто не пастраждаў. То бок не быць ну, тым каталізатарам, якой можа зрабіць бяду у чысці сям'і, у чысці, як гэта беларускай, у сям'і, карацей кажучы, чужой. Вось, таму хожу па беларусах, разумееш, стукаю ім у галаву, прашу, і я маю вынік уже з гэтага, я чую ад беларусаў, што я цябе пачуў, я буду старацца зрабіць, як ты распавядаеш. Ну і звычайна на усялякіх розныя попадаюцца. Насправді, учора быў, не учора, паслявчора у мяне быў стрым, мяне такімі матамі абдалі, што просто, ну, немагчыма. Ну, есть такое. Это белорусы, сама понимаешь. Не, самое смешное, что ён не беларус, ён сам з России припёрся сюды. І, ну, я не ведаю, стрымер, не стрымер, хто ён там. І просто беларусы сябе з дзяўчынамі паводзяць вельмі карэктна, я табе скажу. Я размаўляю багата з беларусамі, з украінцамі, з расіянцамі я хожу на рулетку да іх. І беларусы, яны карэктныя, і украінцы карэктныя, збольшага. А расіянцы, яны просто, разумееш, яны каток спачатку, то бок яны цябе абхаюць, яны на цябе там накрычаць. У мяне адзіная тут... Ну да. Але я маю бонус, я размаўляю беларускай мовай, і ведаеш, у іх вось такія очы. Ты хто? А на якой мове ты размаўляеш? То бок, ну, я іх трохі збіваю з гэтага наезду на сябе, пакуль яны мяне слухаюць. Вось. Таму, ну, вось я такую справу раблю. Хорошо, спасибо тебе большое. Мабыць, беларусам нешта параіце ад сябе. Хорошо, спасибо большое. Так, беражыце, калі ласка, сябе, таму што Беларусь прыгожая, беларусаў трэба берагчы. І я ўсё роблю для таго, каб нас было больш здаровых, прыгожых людзей. Шчыры дзякуй, пабачымся. Папка. Вось, добры беларус, клёвый. Ну, такі трошкі, мне здаецца, афігеўшы ад мяне. Ярослав напісаў, ён адпаў.
Я ему пишу, что каб ён мяне прабачыў за мою болтливость. Зараз пойдем по белорусам, да, далей. Зараз, ну просто трэба адпісацца, што я яго больш не шукаю, каб ён у рулетку не ішоў. Але ну ён пасмяецца з мяне. Ну што рабіць? Маем тое, што маем. Так, сябры, пабеглі далей па беларусах. Трошкі з вами пачытаю вас. Я, дарэчы, паглядзела, як я гляджу. Слухайце, яна такая... Не трэба ў тэлефон глядзець вось так. Што я вас чытаю. Я вас бачу. Александр, вітаю вас шчыра. Пакуль я яшчэ не пабегла ў рулетку. Я сёння глядзела Александра Беспалова. У яго ёсць ролик 30-го, ён яго закінуў у YouTube. Там вельмі клёвая у яго размова атрымалась. З расіянцам Александр распавядаў яму іх паводзіны, што адбываецца, чым адрозніваюцца. Зайдзіце на канал Александра абавязкова. Я насправді не памятаю, другі, здаецца, на другому канале Александра Беспалы 2. Там ёсць відэа ад 30 сакавіка. Паглядзіце, вельмі цікава, я заліпла сёння, насправді. Вось. Добра, што я вас пабачыла. На гэтым тыдні яшчэ збіраем нашым дактарам і нашаму медычнаму персаналу на маскі, на ўсё іншае. Сябры, не саромемся, донатам на экран. Мне трэба трошкі сабраць, каб мне, мне ўжо не сорамна, насправді, гэтыя грошы перарахоўваць, але, хацелось бы, ведаеце, такую добрую справу зрабіць. Таму я стрымы вяду амаль кожны дзень, і таму, калі ласачка, я вас вельмі прашу. Я ведаю, што вы хацелі бы мне калісьці каву купіць, кветкі падарваць. Вось туды наверх зачёт проста будзе. Слухайце, гэта модна вось з голым торсам сядзець. Я не уяўляю сабе у рулетцы з голым торсам, насправді. Мне здаецца, гэта... Дзіч. Ой, нехто, я кагосьці прапусціла. Дзеці, прабачце, за дзецьмі не размаўляю. Таму учора Дзімону абяцала. Канада, вітаю. Вітаю вас, Лена. Я бачу, боже, якая прыгажосць у вас за спиной, як прыемна. Паглядзіце, сапраўдны беларус. Наша пагоня, наш БЧБ. У меня тут есть один знакомый. Лена, у меня есть знакомый. Боже, ну все. Прамы эфір, таму, я шторку прыбрала, давайте мы з вами будем паводзіць сябе ў рамках дазваляючага нам заканадаўства. Прамы эфір. Добра. Я папярэджваю, таму што я, ведаеце... Але мне вельмі трэба працаваць інтэрнэт. Нічога страшного, у мяне таксама, вы ж бачыце, я вылетаю, зараз згубіла Ярослава, таму, на жаль. Мабыць, вы распавядзеце нашым сябрам, хто вы. Я ведаю гэтую майку, я за яе галасавала, і я казала, што гэта лайк. Так, але думаю, што тут цэлая групоўка людзей, якія штосьці робяць. Не, я гэта зрабіў, калі яго пасадзілі на суткі, я узяў і намаляваў. Я час ад часу нешта малюю. Вось калі бачу северынца, падарую яму таксама намаляваную картину там з зубром. Я не бачила. Подписчиков шэрага кота. Я не бачила. Вы у сеткі, напэўна, не показывали их, не размешали. Не, як бы. Я, может, зараз покажу сейчас. Не, давайте інтрыгу. Гэта для Павла. Давайте вось гэту інтрыгу яму і пакінем, а ён, калі атрымае, ён абавязкова нам пакажа, я ўпэўнена ў гэтым. Добра, ён у Одноклассники, калі выходзіў, ён там казаў, што ад подписчикаў шэрага кота падаравалі, ён паказаў, мабыць. Я не помню. А я не бачила. Так, паказаў. Не бачила. Мабыць, па ленце дзесьці праходзіла, але ведаеце, у яго так багата піша, што... Было ў Одноклассниках. У Одноклассниках? Так.
А мені нема там, на жаль. Ну, добре, я звернуся, мабуть, приватно або до Змітера, або до Павла, каб яны просто розповіли про гэту гісторыю. Я упэўнена, будзе вельмі прыемна, і мы пакажам. Гэтая майка, яна насправді нарабіла трохі шуму у нас у чатах, таму што калі Змітер сидзеў, з'явілася вось такая майка, і ён, калі выйшаў, ён яе адну з першых пабачыў, і ў яго быў такі шок. Ён просто не думаў, што вось такім чынам яго беларусы падтрымаюць і падзякуюць за тое, што ён робіць. Гэта клёва, насправді. Шчыры дзякуй. Распавядзіце, як вы ставіцеся да нашай сітуацыі сённяшняй? Што нам рабіць? Як нам размаўляць з беларусамі? Таму што беларусы нейкія, мне здаецца, зараз вельмі пасіўныя. Да ўсяго ставяцца пасіўна. Ведаеце, проблема нашего народа и нашего молоді у тым, что ад нас хавали правду. Ось апошніх 200 год ад нас хаваюць правду, тому у нас нема того падмурку, на якім можна было бы вопыт нейкі для сябе приобретать по-русски. Вось у чым усе справы. І калі прыйшоў вось гэты усаты дзядзька, ён тое самае робіць, ён не дае нам ведаў пра сябе. Адсюль вось нецікаўнасць ні да чога беларускага няма, ні да мовы, ні да гісторыі, ні да культуры. Што ж мне зрываецца сёння ўсё? Ну што ж ты будзеш рабіць? Пойдземце шукаць далей. Я не магу такога чалавека згубіць, мне трэба яго знайсці зноў. Сябры, прабачце, злетае рулетка, я нічога не краналась, і ён нічога не кранаўся. І, на жаль, я яго згубіла, зараз я яго пашукаю зноў. На жаль. Слухайце, ну, калі трэба, яна не працуе, разумееце? Клёва спяваеш, але не зараз. Потым. Не, хлопцы, я сёння не да вас. Сёння, конечно, можна жартаваць, але такая цікавая у нас можа атрымацца размова, і я б хацела яе прадоўжыць. Так, я ведаю, што дрэнны інтэрнэт. У Беларусі, нарэшце, астатні час вельмі дрэнны інтэрнэт. Насправді. У мяне рукі халодныя, таму што я прыбрала радыятары. У мяне зараз у хаце няма гэтага атаплення. У меня холодные руки и горячая голова, тому пробачьте, я трошки так посижу, потому что трошки я сегодня палаю. Не, я не он, я звичайная. Так, давайте трошки з вами посижу. Ну что же это такое? Он так жаль. Ё-моё. Ну чому вось так? Судьба злодейка. Такі цікавы чалавек. Ён аўтар сімволікі, ось ён робіць вельмі, ён малюе прыгожа, ён робіць макеты для майкі шэрага гата, ён паказваў. Я, на жаль, не магу запамятаць усіх, але я калі пабачыла тое, што ён зрабіў, насправді гэта было супер проста. У мяне такі шок быў, што вось, бомбіла проста ад яго працы, таму што вельмі незвычайная была на той момант. Дзякую, сябар Алексей, што ты дадаеш пасыланні на данаты, таму што мне вельмі важліва бачыць іх, я не магу сама размешаць. Таджикистан. Не, я сёння па Беларусі хожу. Мне Беларусі цікавей. І, дарэчы, я бачыце, я такая трошки шумная, і я зараз бачу вынікі вось той працы, якую я раблю. Я канкрэтызаваць зараз не буду, але вось я бачу людзі, з якімі я размаўляю часцей за ўсё. Яны з фідбэкам да мяне ставяцца. Я бачу, што яны хочуць атрымаць інфармацыю, і мне з імі размаўляць вельмі лёгка зараз. Боже, ужас. Ужо самі да мяне людзі цягнуцца і пытаюць, што там адбываецца, як там у вас справы, што вы робіце, як вы робіце. На жаль, вы бачыце,
Привет. Загубила. Я не шукаю. Пригод я не шукаю вулиці, мені не цікаво. Я шукаю цікавих людей. Сябри, давайте його пошукаємо. Мені здається, ну, треба таких людей губляти нельга. І тим більше, що я не спитала, він не розповів про себе нічого. Ён веде історію, ён веде події. Бачите, він правильно ён сказав, тому що білорусам не розповідають про нас як про націю. Увогуле. Ми нічого про себе не знаємо. Мені складається таке, ну, ураження, що, ну, блін, ні родини, ні, як кажуть, без родини, без флага. Ну як це? Є батьківщина наша, є наші символи, є наша символіка. Ну чому вона була загублена? Чому? Хто, навошта гэта... Беру бабою. Ні, я не цікаво. Ну трошки я ще побігаю, пробачте. Давайте, ну, некоторий час побігаємо. Пошукаем его. Потому что я хотела бы доведаться. У Анатолия Ивановича вышло 2 ролика у Сайгона. Ён размаўляў з Анатолием. Я з ім таксама размаўляла. Гэта з Украины. Наш, ну, такой, ну, не подписчик, сябр, хутчэй, потому что ён на нас, на усіх подписан. И... Ой, як жаль. Не могу. Не так... Просто я так люблю таких розумних людей, і мені їх так не хапає в житті. Нас, здається, багато, але насправді, коли у агульним бачиш, ну, мало, хотілося б більше. І ось ти чіпляєшся за кожного просто. Мої сябри – це просто цуд-цуд. Я за кожного з вас чіпляюся, тримаюся, тому що я веду, що фрази «незамінних нема», ну, вона трошки не відповідає. Тому що відбувається, нельга замінити того, кого стратив, насправді. Ну, спробуйте мене замінити на кого-небудь. Да і не знайдете в житті такого. На жаль, не можу поймати. Я шукаю. Шалом з Одеси. Шалом. На екран. Шаломи. Я не жартую. Ми будемо збирати на гэтым тыдні нашим докторам, нашему медычному персоналу ва Украине, будем накіроўваць туды грошы. Але тут, разумееце, яшчэ, што у Беларусі адбываецца. Мне здаецца, што трэба будзе, пачыналі з аднаго, потым я вельмі хацела б дапамагчы Александру, таму што яму таксама на добрую справу патрэбны грошы. Гэта будзе мой такі маленькі унесак у такую агульную справу, якую ён робіць. Я б з задаваленнем далучылась, але мне здаецца, ён гэтыя грошы пакладзе на тэлефон і будзе выкарыстоўваць мабільную звязок. Ну, на жаль, не могу поймаць. Бегаю по Беларусі. Мабыць, яшчэ поймаю. Давайте кого-нибудь таксама цікавого, мабыць, зачепім. Вітаю вас. Не хоче со мной разговаривать. Ну и не надо. Ой. Вітаю. Чего? Слухайте, мені здається, я подобана на музейний експонат. Так на мене глядите, як на восковую фигуру. Кто на вас смотрит? Ну, я сама на себе през камеру гляжу, и вы през камеру на меня глядите. Ну, так точно. Ну, просто такими очима глядите на меня, что я трошки тут, ну... Нет, у меня просто телефон находится на ноутбуке. Я смотрю больше в ноутбук, чем в телефон. Я зрозуміла. Ну, ви бачите зараз білоруську, яка розмовляє білоруською мовою. Гэта Калі Каратенко. А чё? Ну, может, педагог белорусской мовы? Я скоро буду робити соцопрос, на кого я больше подобана. Альбо на психолога, альбо на наставника, альбо на секретаря, альбо еще на когось. На сегодняшний день в какой сфере работаете? На сегодняшний день в какой сфере работаете? Гэта складанае пытанне. Нават на сённяшні дзень. На сегодняшний день.
Так. Потому что я То есть задейничана... А? Нигде не работаете? Не, просто у мяне шмат спраў, і я просто не ведаю, якая з іх для мяне прыярытэтная, і я не магу адпавесці. Я і эканаміст, і юрыст, і сацыяльны прадпрымальнік, і блогер, і не блогер, карацей кажучы, і швед, Всё і понятно. жнец. С какого города вы? Минск. Универсальный солдат. Минск. Минск. Не, я не солдат. Все понятно. Ну, столько всяких идей в голове, задумок, что просто ужас. А сколько лет еще? Можно Чаму пойти жах, учиться? вы што? Слухайте, ну, калі моладзь не крэатыўная, гэта ж сумна. Трэба сябе развіваць. Мне по ушам режет, когда вы говорите по-белорусски. Чаму? Ну, потому что я не привык слышать людей на белорусской мове. Ну, зараз, глядзіце, зараз прамы эфір. Я размаўляю з усіма заўсёды беларускай мовай. І нават на працы я зараз чую, да мяне звяртаюцца таксама беларускай мовай. І што самае клёвае, мае сябры пачалі мне пісаць у розных суполках беларускай мовай, таму што яны ведаюць, што я размаўляю беларускай мовай. Нічога тут дрэннага і такога, ну, няма насправдзе. А для чего зашли в видеочат? Чат якой? Ну, вот в этот видеочат. Ну, тому що я трошки подрабляю яшчэ ў чаце. Я зараз збіраю донаты на дапамогу. І вось я выхожу ў чат рулетку, размаўляю з рознымі беларусамі, дапытваюся ў іх, як яны абараняюцца ад каранавірусу. Вось, а мне за гэта падзяка на экран ідзе, нагадваю, тому што мы зараз купляем маски, купляем пальчаткі, купляем акуляры для наших лекароў, каб яны маглі себе абараніць ад хваробы. Ну, гэта карацей. А вы... Что, желаю? Вы з якога рэгіёну? Молодечно. Ну, каля Менску, недалёка. Каб не парушаць заканадаўства Беларусі, так, мне моргніце просто оком, ці ёсць у вас такія думкі, што ёсць хвароба ў горадзе? Скажу корректно. В городе? В моем городе, то есть? Ну, Молодечна, ну, слухайте, Молодечна гэта не маленький город. Ну, так начнем с этого. Там вообще-то и есть это, там забирали людей в больницу уже с коронавирусом. То есть, Так. Так, приезжал человек с Великобритании. Я думаю, если вы это все изучали, я думаю, вы должны быть в курсе, что человека этого забрали. У него подтвердился коронавирус. Вот, живет на соседней моей улице. У него взяли анализ, а спустя 3 дня у него подтвердился, но он на протяжении 3 дней общался с людьми, контактировал. Вот. Так что как-то так. Что я думаю, что есть. Даже глазами набрать не надо. У меня сегодня цікавая гісторыя адбылася. Мне зранку позвонила моя сяброўка і кажа: Алена, ну там яе чалавек расказаў ёй, што у нас на МТЗ ён працуе ў ліцейкі сам. Яны праходзілі звычайны медасмотр на тым тыдні. І у іх усіх убралі тэсты, то бок глядзелі, ну, тут шчыры дзякуй нашай медыцыне за то, што яны, разумееце, без усялякіх там тэмператур і іншых рэчаў узялі гэтыя тэсты. У выніку прыйшлі ўжо вынікі тэстаў, у іх забралі чалавека, забралі ўсю брыгаду. Але ён кажа: слухай, я ж з ёй у адным кабінеце праходзіў гэтыя тэсты. І ён працуе, і ён зараз спакойна ходзіць вось па горадзе, у крамы заходзіць. То бок, ну, яшчэ невядома, што там далей будзе. Ну, я кажу, там беражыцеся. То же самое тут. 3 дня человек проходил, а спустя 3 дня приехала скорая, его только тогда уже забрали. Ну, естественно, его семью. А где он еще был, неизвестно. Угу. Так что как-то так. Поэтому я думаю, что есть. Ну,
прасочваецца інфармацыя. Я ведаю, што зараз вельмі складаная сітуацыя, і гэта ўжо афіцыйна. У Віцебску у нас палае там просто ўсё. Там вельмі у іх складаны. Тоже читал, то есть даже я общался с одной знакомой с Витебска, она сказала, что там не так все, как расписывают в интернете, просто надо поделить на 2 то, что рассказывают, пишут в интернете. Вот. Есть как бы места еще в больнице, потому что в Молодечной нет мест в больнице, насколько мне известно. Вот. Так что просто живем сегодняшним днем. Как что будет, Бог его знает. Вы сами ходите в маске по улице? Згодна. Не. Не? Я Ну, не вот хожу, я не хожу у масцы по вуліцы, тому що, по-перше, я амаль не хожу по вуліцы. Я на вуліцы выключна до працы і обратно, і я хожу. То бок я ні з ким не контактую. Пытанне не ў тым, што мне трэба ад кагосьці просто закрывацца, а звычайна у офісе маска яна працуе, ну, 1,5 гадзіны, 2 гадзіны. І насправді у офісе, дзе ти кранаешся дзвярэй, потім чайник, мікроволновки, потім ти йдеш... Да любые, все предметы Так, розумієте, общественности. плюс я працюю з документами, ну смешно. Праз мяне у дзень праходзіць вялікая колькасць бумагі. Разумееце, то бок я ад усяго просто, ну, фізічна не магу адстраніцца. Чаму нас не перавелі яшчэ на выдалены гэты способ працы? Ну, я закончу, мабуть, думку. Нас яшчэ не перавелі, то бок мы сядзім. Дзіцёнак мой толькі што згубіў. Што ты згубіў? Батон згубіў. Ну, бывае. Возьми яшчэ, там ёсць. Бывае. Вось. Ну, я не ведаю, што ў мяне на працы будзе адбывацца. Спачатку я іх разумела, а цяпер я іх не разумею. Турыстів патрэбны і лякати, і хапати. Турысты, я ўжо высказала сваю думку. Калі ты паехаў, ведаючы, што небяспечна, рабі страхоўкі і просто заставайся ў краіне, у якую ты паехаў. Няхай там тебе за рахункі тваёй страхоўкі надаюць дапамогу. Ты ведаў, што ў Украіне небяспечна. Я разумею, вось той тэрмін, якой далі для павернення, яго давалі і ў Беларусі, і ва Ўкраіне. Тыя, хто не паспеў, ну, ёсць такой агульны спіс, вы ведаеце, па пазіцыях, калі можна павярнуцца абсалютна легальна, цябе там перавераць 1000 разоў, мабыць, тэсты зробяць, і яшчэ іншыя справы зробяць. Я не кажу, што гэта працуе ідэальна, але гэта адзін з спосабаў, як можна просто зберагчы здароўе. Але калі ты, бляха, бачыш, што вось такая адбываецца фігня, ну, насправді, ну, якога беса ты прэшся? Ну што, памруць там без цябе, калі ты не адпачнеш? У нас тут таксама ідэолог показывали наши ідэалагіні, или я не ведаю, як яе назваць. Уже было объявлено, что пандемия, уже сусветная, она мела масштаб. Не, я на валізу собрала и поперлась отпочивать. Отпочила, молодец. Сиди там. Сиди там. Нема питання. Ты ведала? Тебе попередили? Чого ти прешся? Так. Згодна, але, ну, я ж бачу, що відбувається. Ну, я, насправді, я не хожу по Мінську. Я не езжу амаль нідзе. Я хожу виключно до праці і обратно додому. Я навіть у краму ходила останній раз. Ну, звичайно, я хожу у свою краму на праці, але, ну, так, як я вийшла з дому до крами, ну, мабуть, у п'ятницю, у четвер. Мабуть, навіть і у четвер. То бок я не таскаюсь. Навошта? Я не таскаюсь не тому, што я там вельмі боюсь захварэць. Звычайна я, ну, таксама ў мяне ёсць нейкія меркаванні, а што я буду рабіць калі? У мяне тут, ну, таксама ёсць затык у гэтым пытанні. Мае дзеці. Калі я захварэю, яны таксама будуць насіць вірус. А акрамя бабулі ім больш няма з кім пабыць. А да бабулі я іх не магу адправіць, тому што калі яны да бабулі трапяць, ну гэта мяне-то выцягнуць, а вось на рахунак маёй мамы я не ўпэўнена, што нават займацца будуць, калі трапіцца. То бок, ну, тут таксама ёсць такія складаныя пытанні. То бок, ну, берагчы ўсё ў тваіх руках, як кажуць.
походимо по Білорусі ще. Трошки потім в Україну схожу, тому що мені цікаво дізнатися у їх, що у їх відбувається. Тому що я трохи випала з новин. Мені нема часу просто. Я амаль нікого не слухала і нічого амаль не гляділа. Тому що зараз трошки так зайнята справами своїми. Слухайте, я не ведаю, ці роблю, хто... Слухайте. Тут про людські ходиш, таких цікавих. Блін, бачила білоруса в масці? Треба було припинитися. Привіт. Я вас вітаю, я вас хотіла попередити, коли ласка. Прямий ефір. Я вас тримаю під шторкою. Вас плохо слышно. Я кажу прямий ефір, я веду блог. Ви у мене під шторою. І тому казати буду виключно я, добре? Пробачте, коли ласка, но вас дренно чувати. Мабуть. Тримайтеся. Ми все робимо для того, щоб у вас було менше праці. До побачення. Він мені дренно чує. Ну, добре. Ні, насправді не відчиняю таких людей, тому що небезпечно. Небезпечно. Так, ну что, по Украине трошки пройдемся, бре? Напишите в чате. Ці пойдем по Украине и, мабуть, до росіянців зайдем. Потролим их трошки. Сьогодні ж їх праздник, у них свято сьогодні. 20 хвилин засталося, мабуть, спасти, їх треба зі святом поздравити. Так, по Білорусі я гляжу, що у мене нікого нема. Ну, вже поздно насправді, тому що зараз амаль 12 годин. Вітаю вас. Ну, що ви на мене так завсюди глядите? Я що, музейний експонат, або що? Що у вас з очима отримується? Я не ведаю. Не, что-то чуть просто не понял. Ладно. Удачи вам, приятно стало. Насправді я обожаю просто такі моменти, коли я такі. Що? Ти хто? О, Анатолій Іванович. Анатолій Іванович, коли ви у чаті, а давайте з вами у рулетці зустрінемося. Ой, кажу у чаті, у рулетці. Зараз пошукаємо Анатолія Івановича, може побачимо. Мабуть, він стрімить. Альбо записує. Не ведаю. Оксаночка, як ви до таки йдемо? Ну добре, зараз підемо до росіянців сходимо, спитаємо, як у їх справи, як вони святкують свій день. Я ніщо не бачу Анатолія Івановича. І він просто мені в Viber написав, так може, мабуть, він у сетці, не веду. Але він мені нічого не написав, тому... Ой-ой. Слухайте, у мене знову проблема. Знову у мене зараз телефон сяде. Я, як завсюди, його покинула без їжі. Ну, є у мене така питання. Я не бачу Анатолія Івановича, мені здається, як Білорусь обирала, я б його вже знайшла. Але, на жаль, я не поспела нашого білоруса знайти. Блін, так жалко, такі кльові. І ось. А, я ведаю, чому Анатолій Іванович мені скинув. Все, я зрозуміла. Угу. Все, ідемо. Я його нема у сітки зараз. Ідемо по росіянцям. Спитаємо, як у їх настрой, тому що у їх велике свято. Мені цікаво, як вони святкують його. Зараз пойдемо до росіянців. Але, сябри, одну полхвилиночки, коли ласка, я б хотіла зараз вам покинути ніскіз, і коли мене не заблочать, ну я повернуся потім, мені здається, можна потім, Діма ніяк робить, що можна повернутися і, ну, знову трансляцію запустити. Зараз я вам
музику. Трошки дам, а сама пойду возьму зарядку, тому що у мене сідає телефон, і я зараз просто згублю чат. Коротше кажучи так. Добру музичку трошки послухали, йдемо зараз до росіянців, але я обов'язково, коли буду скончувати стрім, вам її поставлю. Мабуть, з кліпом навіть. Я веду, що мені за це бомбануть, але ви ж ведаєте, що я дівчина така рискована, тому нічого не боюся, нехай страйк кинуть, я потім цей шматок адмикну, і все буде добре. Ну, це правила YouTube такі. Нічого не можу з цим зробити. Тому нічого не боюся, нехай страйк кинуть, я потім. Пробачте. Я-то знаю, хто я. В'ячеслав. Я так само веду, хто. Ні, ну умовно, по аватарці. Це хлопець, який мені під настрой, мені здається, пише. Ось який у В'ячеслава настрой, так він мені і пише. Так. Все, йдемо до росіянців. Сходимо. Спитаємо у їх про свято. Як вони там святкують. О, женщина, ты видал там? Там есть женщина! Где искать? Не надо его искать. Добрый вечер. Это учительница. У нее болит. Учительница первая наша. Добрый вечер. У нее зуб болит. Первая моя. У вас зуб болит? Да. Может, стоматолога к вам отправить? Не, у нее ничего. Мне У просто вас так ничего не держались, болит. там, думаю. Да у меня шок просто от вас. Просто у нас врачи сказали... Что? У меня шок, кажу, от вас. Вітаю. А она сметает, она что-то сметает. Витаете нас? Да, витаете. Ну, звичайно. Ну, витаете, и пусть с тобой витаете. Я гляжу, ви святкуєте ваші професійні свята. Обезьяны ебаные. А ну-ка, что она там гонит? Вас не слышно. Ты по микрофон скажи. Говорите микрофону, мадам. Успокойся. Сделай потише. Говорите микрофон, куда вы говорите там угол? Выруби. Да, выруби это все. Они получают по самой льготной цене газу. Она еще выебывается, эта курица, блядь. Давай это... Давай мне, она не банает. Пиздец, эта сука, блядь. Питается нашим газом, блядь, сучка, блядь, за его завали свое ебало нахуй там, блядь. Жрешь наш хлеб, блядь, сука конченая. Приду и нахуй пристрелю тебя и твою папашу нахуй, блядь. Конченая, блядь. Завали свой нахуй там, и сипнись там, сучка, блядь. Сябры, это Ты, россиянцы. сука, думаешь, что, блядь, заткни, ты как еще раз говорю, заткни палец в очко, нахуй, и тебе в рот, не надо отключать ее. Ты думаешь, что, блядь, охуевший, не надо, говорю, отключать ее. Усе пишут, усе Если люди ты общаешься. Не, расисты. Ты что думаешь, что? Ай, бля, ты куда попала, вы? Так, равите, я ведаю, что можно прибрать. Сябры, вось вам демонстрация. Мы не поспели зайти у рулетку, и вось яно як ёсць. Таму беларусы, калі вы жадаеце з'ездзіць да расіянцаў, вось гэта вас чакае. Вы ўсё крычыце, што недабраты нашы. Там нічога агульнага з беларускай талерантнасцю, розумам і прыгажосцю няма. Ну не існуе. У іх у крыві агрэсія, страшэнныя думкі і проста абсурд. У іх у галаве мозаку няма. Я не ведаю, што ім закладаюць, калі іх там плануюць і калі іх маці носіць. Але тое, што там няма мазгоў увогуле, вось вам дэманстрацыя яскравая і прыклад настоящего сапраўднага расіянца. Ну, нагадай, хто я. Бей его. Вали его. Стой.
Стоило? Не соромно? Я понял, что они там говорят. Дорослый мужик сидишь и молодую девчину хаешь на пустом месте. Сапраўдны рашист. А, Подожди, Згодна. Подожди, не гони его. Подожди секунду. У меня тут другой телефон. Ты говори почетче и поясни. А что вам казать? Вы все сами сказали за себя. Мне нема чего додать. Ви во всій красі, розумієте? Мені додавати нічого не треба. Агресивні, страшні, як атомна війна, мабуть, є ще п'яні, як завсюди. Мені нічого додавати не треба, ви все самі за себе зробили. Білоруси, глядите і ніколи, чуєте, ніколи не кажите, що це наші лжебрати. До побачення. Послушайте. Я не шапала его, он меня вимкнув просто. Вітаю. Чего? Я кажу вітаю. Що ви машете головою? Не розумієте мене? Ви що, упершиню бачите білоруську дівчину, яка розмовляє білоруською мовою, або що? Господи, зачем вы так говорите? До свидания. Пробачте, дрен не чула, я вам додала гук. Що ви кажете? Що? Опа. О, все як я люблю. Со святом! Кто? Со святом кажу. Ага. Рядом? Не чую. Что? Нажмите, только не нажимайте на кнопочку дали. Девушка, мы вас хотели услышать. Что вы хотели сказать? Вы просто у нас здесь связь прерывается. Я вас дренно чую. Ви спробуєте на кілометровому розстоянні сказати мені нечто. Я дренно чую вас. Не, мы на белорусском не можем разговаривать, не бачим. Гэта ваша приватная проблема. Я розмовляю білоруською мовою. Я кажу со святом вас. Взаимно. Не, я не святкую. Я тільки до вас зайшла. Вас привітати. Вас со святом привітати. Сказать, что у тым же напрамку идите, вы все правильно робите, обдымаетесь, там обжимаетесь. А вы не обжимаетесь? За одного стакана лепей пейте. Кажуть, коли бактериями обмениваешься, иммунная система лепше становится. Серьезно, вы так и делаете? Я ж не пью, я ж с вами размовляю. А как вас звать? Имя? Меня звичайно не зовут, я сама прихожу. Уночі, у снах і з косой. Пиздой своей управлять не можешь, не то что нами управлять. Ну, пробачте. За що? Так, я дренно чула його, я б їх трошки з іми порозмовляла, але вельми гук від їх шоу такі, слабі. Цілий народ узяв його дурень. Алексе, я тебе дозволяю зараз шаліць у чаті, кажи, що ти мяркуєш з гэтага усяго. Вітаю вас со святом. Что? Со святом вітаю. Что, не смешно? Что? Чего не смеетесь? Ну сегодня ваш день. Я хожу по лекции, со святом вас віншую. А вы чомусь не смеетесь? Если бы вы по-русски говорили, я не размовляю по-российски. Или не понял. Да, почему я-то должен понимать белорусский? О,
Прагрэс, вы ўжо можаце адрозніць украінскі ад беларускага. Гэта прагрэс. Гэта кажа, што вы пачалі цывілізацыйна развівацца. Просто страна... Ну, ён мяне сам скінуў, прабачце. Сябры, я іх не вымыкаю. Я просто прыбіраю штору, калі я бачу, што яны кранаюцца тэлефона, ну, каб, калі наступны пойдзе, каб вы не пабачылі то, што і, ну, я свайго часу бачу. Але я пакідаю іх заўсёды пад шторкай, то бок яны яшчэ там мне нешта могуць сказаць. Не думайце, я магу прыбраць рукі, а ручкі-то вось яны. Вось яны. Я доўга па іх хадзіць не буду, таму што, ну, мне з імі не цікава, яны ж все. Мне здаецца, калі той, у каго я не веру, ён ствараў расіянцаў, ён адзін мозг на ўсіх даў, а іх 140 мільёнаў, я не ведаю, як яны там падзялілі яго паміж сабой. Ну, матэрыялу не хапіла, ну што рабіць, такое бывае. Здравствуйте. Здравствуйте. А вы паўналетнія? Нет. До побачення. Вітаю. Вот ты где, я тебе искал целый день. Мяне шукалі? Слухайте, а чому ви все такі брехливі? Я вас вітаю з святом вашим професійним. Не понял. Ви з Росії? Да. Ну, со святом вас. Яшчэ 4 хвіліни по беларускаму часу ви будете святкаваць свой праздник. Дзень дурня. Ага. У тым жа напрамку ідзіце, вы ўсё правільна робіце. Я вамі ганаруся, не прыпыняйцеся, развівайцеся, развівайце сваю навуку, так як вы развіваеце яе астатнія 20 гадоў, і ўсё у вас будзе добра. Я у вас веру, таму, калі ласка, не прыпыняйцеся. Ну, я так само не ведаю. У чым логіка? Яны, гэта ж, разумееце, я Расію абрала, а яны ж звычайна абралі Беларусь. Чаго ты абіраеш Беларусь, калі ты не ведаеш беларускую мову? Я не разумею дысананс у галаве. І нарэшце у мяне сёння ні аднаго даната не было. Я тут сижу з тэмпературай з вами, да расіянцаў таскаю, стролю іх. А вы мне нават кветку не падаравалі у 1 гривню на экран. Сорамна, сорамна. Альбо, мабыць, там я просто донаты не бачу. Альбо што. Так, ну што. Вітаю вас. О, звычайны расіянец. Алло. Расіянец натуральны. А покажите, калі ласка, вось гэты кубак, які вы трымалі зараз у руках. Алло, а тебе нахуй на квіто сьогодні посилав? О, я ж кажу, экспонат номер 1. Куди? Нахуй я тебе посилаю, їбать, нахуй я подарую. Расіянец натуральный, экспонат номер 1. З півом такой сидів, пів пиво. Я на мені і припинила. Ну, так я не бачу нічого. А, Вячеслав мої родичі з Пінська. Нічого собі. Ну, це міняє сенс нашої розмови, Вячеслав. Земеля. Вітаю. Обана. Ні, не обана. Звичайно, білоруська. Добрий. Вітаю вас із святом. Так, Яшчэ 2 уважно. хвилини будете святкаваць по беларускім часе. О, зразумеў. Пайшоў дапіваць шклянку сваю. Хоп-хоп. Вось ведаеце, у чым я просто зараз зразумела сваіх хлопцаў, якія ходзяць па Расіі. Ты да іх не ставішся, калі ты, напрыклад, я хожу по Беларусі і по Украіне, то я прыглядаюся да людзей. Ой, сябр, дзякуй, шчыра, жыве Беларусь, слава Украіне, разам і назаўжды.
Героям слава і живи вічно. Щиро дякую. Я ведаю, хто гэта, але зараз появится на экране мой галоўны спонсор наших стрымаў. Таму шчыры дзякуй. Я не ведаю, ці чуць. Сябры, ну я ж кажу, мой галоўны спонсор. Але трэба змяніць зараз, пакуль донат просто ідзе, у мяне трошки інтэрнет тормозіць. Нешта, мне здаецца, моя балаболка мяне падводзіць. Трэба... Шчыра дзякуй тебе, Белукар. Я ведаю, што зараз складаная сітуацыя, я з вас не цягну грошы, але мне вельмі прыемна нават вось такія прыгожыя рэчы. Слава Украіне і жыве Беларусь. Мне гэтага не хапае, нарэшце. Таму, калі вы мне скажаце такое, мне будзе вельмі прыемна. А калі вы скажаце мне гэта на экран, і я сёння зайду на донат і змяню карцінку, я уже ведаю, што я зраблю, гэта будзе смешна, але ў наступны раз уже, я просто не было часу займацца гэтым, я вечна бягу. Мне просто няма часу змяніць карцінку саму. Таму, ну, будзе прикольно, мне здаецца. Я уже ведаю, што я зраблю. Мне сказали, не кранайся. Нічога не кранайся руками. Нават калі ты іх памыла, нельга кранацца. Складана ў расіянцу. Мне здаецца, яны уже адсвяткавалі сваё свята і зараз уже ўсе спяць. О, здравствуйте. Вітаю. Слушайте, вы так выглядаете, что мне нават троллить вас не хочется. Ну, зразумела, я не разумею. Не, гэтага не... Ну, мне здаецца, нават і не з Расіі. Вітаю. Привет, Белоруссии! Вітаю, расіянцы! Как у вас вирус? Ад вас не ідзе до нас. Добра, што мяжу зачынілі. Ну, нечего вам там делать, как говорится, этому вирусу. А то б зараз поляцелі на наши апараты ИВЛ. Сидите дома, користуйтесь своими. Что ты меня выправляешь? Расісія, ну так, расісіянцы, а что я не так сказала? Все добра. Не, гэта ж стары жарт такі. Я яго побачила. Оленка, вітаю! Я когось там пропустила, мабуть, у стрімі. Одну хвилинку. Мне тут пишуть. Зараз я до вас повернуся. О! Дякую. Ось што, розумієте, сябри, яны ж такі. За дапамогай не трэба звяртацца. Яны заўсёды прыйдуць, нагадаюць Алене, што можна нашага. Все, сябры, зараз. У нашага пана Василя Інтерхунта сёння дзень нараджэння. Уже 3 хвіліны, як ён нарадзіўся. Я не ведаю, колькі яму гадоў, і гэта абсалютна не мае ніякага сэнсу ведаць, які ён малады. Нехай ён, я яму шчыра жадаю зараз у нынешніх умовах моцнага здароўя, мацнейшага просто, каб яго імунная сістэма працавала не на 100, а на 150, на 200, на 1000%, тому што такіх людзей трэба берагчы, што мы і, собственно кажучы, робім. Таму, пан Василь, я зараз у прамым эфіры вітаю вас з днём нараджэння. Калі яны мяне не развілі на першае число, я им доверяю, и тому я хотела пожадать вам зберагчы вось той крэатыў, якой у вас ёсць, потому что, ну, вы унікальны чалавек, у якога думкі з'яўляюцца просто вось, ну, моментам. Яны клёвыя,
яны палезныя. Вы вельмі багата робіце для Украіны клёвых штук. Галоўнае гэта вы вельмі разумнай мовай даносіце інфармацыю, што Украіна гэта краіна, якую трэба любіць. Вы прапагандуеце Украіну, украінскую мову, украінскую прыгажосць. Мы бачым, жыве вечна, героям славы. Шчыры дзякуй. Олег Валянський, Валянський шчыры Олег, дзякуй. 7 гривень. Живи вічно. Героям слава. Так, шчыры дзякуй, Олежа. Пан Василь, я вам жадаю вось гэты крэатыў зберагчы і такіх апгрэйдаў добрых, каб вашыя праекты жылі, каб вашыя праекты развіваліся. Калі параўнаць праекты, якія былі ў тым годзе, у гэтым годзе, я бачу, што яны пастаянна апрацоўваюць. Зараз апгрэйд вячорак. Ёсць нашыя праекты, якія вы прапанавалі. Ёсць я. Галоўнае, што ёсць я. Галоўнае, што ёсць я. І таму здароўя, я вас вельмі паважаю. Я ніколі не абражу вас, і я не буду той зрадніцай, якая скажа потым, што ой, вы ведаеце, ён жа насправді такі. Ад мяне гэтага не чакайце, таму што я чалавек, якой кажа тое, што думае, і думае тое, што ён кажа. Таму моя шчырая падзяка і павага да вас. Беражыце, калі ласка, сябе, таму што зараз вельмі небяспечна. Здароўя моцнага. І імунную сістэму на 100%. І шчыры дзякую майму сябру, якой сцежыць за эфірам і нагадвае мне, што Алена, дзынь-дзынь. Дзынь-дзынь. Таму, пан Василь, мае пацалункі і абнімашкі віртуальныя, выключныя для вас. Так, ну што? Дзе я не чую, я не бачу на экран пана Васіля з прывітаннем, каб хтосьці прывітаў з днём нараджэння. Вы што, сябры? Давайте по 1 гривне на экран. Пану Васілю, усе лепшыя жаданні ад беларусаў і украінцаў. Што гэта такое? Давайте, я для вас яшчэ на 20 хвілін нават з расіянцамі буду размаўляць. Давайте. А потым мы падарунак пана Васіля накіруем нашым лекарам. Але не кажыце яму пра гэта. Я прибрала волосы, Димка мне потом сказал: Лена, навіщо ты их прибрала? Всю пригожусь обсила. И мне написал, что я и так красунечка. Як бы я не выглядала, я завсюди красунечка. Хотя он меня просто зранку не бачив. Ну ладно, не побачить. Можете собі уявити, коли гэта зранку, і воно просто дибом усё стоїть. І така, як така пригожа зранку, особливо. У мене ще одне око заліпає, я така одне око відчиняю, а інше заліпла, і така, і тут хай. Ну, слухайте, гэта. Я завсюди зранку з себе сміюсь, мені так смішно. Степан Стрілко, вітаю. А що гэта? Сачкує мой стрим. И не донатим на экран. Ай-яй-яй. Я жартую. Дякую, что зайшли. Дякую, что привітали. Вельмі приємно, коли ви со мною. 15 чоловік у чаті. Добре. Зараз по росіянцям ще походимо трошки. І пойдемо відпочивати. Ні. Ні-ні-ні. Шановний той, хто пише мені у чаті, ні-ні-ні, я не ведусь на гэтай мармелі. Ти що? Я ж зачепилась уже, розумієш, і коли ось так зроблю, так випадково можна і відчепитися. Ні-ні-ні, нельга так робити. Я зараз почухала нос, я його не хотіла чухати, але мені було трошки так незручно відповідати. Там. Пойдемте лепших росіянців. Блін, у їх праздник скончився. Вітаю. Вітаю. А що у вас з інтернетом? Ви що, оплатити інтернет не можете?
Ну ви мені у шашечки, я не бачу, з ким я розмовляю навіть. А сколько тебе лет? Мне тата дозволяє у рулетці сидіти у 12 годин. А я хотела вас... Сколько тебе лет? Мне нормально годов. Уже полнолетняя. У рулетці могу сидеть, скажу. А на во что вы обрали Беларусь? Посмотри, сможешь так сделать? Я вас не бачу. Что тебе снять? Я тебе на камеру снимаю, достатньо. За останнє треба купюрами платить. Хо-хо. Не пугай, подожди. Привет. О, прихильники мої, вітаю. Витаю. Чего? Вы обрали Беларусь? У тебя одноклассники на кладбище. Ты что делаешь здесь, солнышко? Я кажу, ви обрали Беларусь? Я кажу, ви обрали Білорусь? Да. Ну, у чим питання? Ну, в чому питання? По-русски. По-русски. Я не розмовляю російською мовою. Я живу у Білорусі, я розмовляю білоруською мовою. Ну, система валю. Минске живешь? А пін-код від картки, мабуть, я ще додати. А пін-код від картки, мабуть, я ще додати. А какой пин-код карты? Говорю, в Минске живешь, да? Ну, я не хотіла би відповідати на ваше питання, я нестандартна, не цікава. На ваше питання. А мы тоже не русские, да? По какой языке поговорим? черный, из Баку. Кльово. Вітаю, Баку. Кльово. Вітаю, Баку. Але у вас російський стяг. Ну да, в российской стороне живем. Ну, мы бакинские москвичи. Судовно. І ви гэтым ганарыцеся вельмі. Ви гэтым ганарыцеся вельмі? Чего? Я кажу, ви гэтым ганарыцеся вельмі. Я кажу, ви гэтым... Как ты? Гордушавы, ты их ведаешь? Я их не ведаю. Я ж про летце не хожу в Россию. Понимаем, кто по-белорусски. Написали, что вы азербайджанцы, манкурты. Да, мы азербайджанцы. У вас как там в Беларуси насчет вируса? Нормально, да, все? Нормально, ёсць так. Але, ведаеце, мяжу зачынілі з Расіяй, таму не так багата людзей хварэе і не так багата людзей хочуць у нашы апараты вентыляцыі лёгкіх папасць. О, ўсё. Стандартныя. Я ж кажу, сумныя. Не цікава. Мне поймаць каго цікавага. З кім паспрачацца. Але яны мяне баяцца, як усе, я не ведаю, мяне так баяцца, просто жах-жах. Чаго мяне баяцца? Я амаль анёл. Я нимб зняла, зрабіла таршэр, свеціць на ўсю хату. Чаго мяне баяцца? Не, тут насправді нікого просто немає, я не можу нікого поймати. Альбо яны вось такое паказваюць, ну, ой, мой год. Вітаю вас. Ось, альбо такое, альбо нешта, ну, хаты гэтыя, кавры і іншыя рэчы. Ну што? Ну што? Чого цікавага? Хаця у іх паясоў часовых больш, чым у Беларусі. У Беларусі адзін. Целый... Ну, не кажы, трэба было яго прыпыніць. Нешта я яго прагартала. Нешта там уже про мяне 100% распавядае, што сустрэў беларускую, яка размаўляе беларускай мовай. І што гэта такое? Што ты будзеш з імі рабіць? З гэтымі беларусамі, якія размаўляюць беларускай мовай. Правда? Вітаю. Конечно. Ого. Ау. Ну, гэта ахарона мая, так. Пробачьте меня, калі ласка. Фу, иди сюда. Иди до меня. Ну, чего сваришься? Ай-яй-яй, мешаешь мне стрим вести. Прыгай. Ну, что это такое? Вось Димон показывает своего кабачка, разумеешь? У яго таксама ёсць такая ж ахарона, як моя. Ну, я тебе так само люблю. Не трэба мяне вылезать. Садись.
Я люблю тебя так само. Ні, не треба, не роби так. Пошли до россиянцев, будем их троллить. Будем россиянцев троллить? Да. Охорона моя. Привет! Витаю. А вы что святкуете? Как дела? Нормально. А что у вас Чего? за свято? Вы все не можете День дурака святковать, продолживаете? А можно по-русски? А вы какую Украину обрали? Блять. Ну, песик такой, да. Ну, не треба. Сиди. Нет, это не Джек Рассел. Мы дворяне. Я ее забрала, у нас тут есть такой, ну, приют для собак, питомник. И ее привезли усыплять, и на вот укол привезли для ее. А мне позвонила сяброка, и она сказала, что у тебя есть собака. Я кажу, у меня нема собака. Она каже, не, Алина, у тебя есть собака. Я такая, ничего себе. Мне ось привезла себе 5 годов тому гэтую малую, забилась у угол, сидела. Не мало. А у нас мама такса, а папа подлец. Ну, пригожий. Скажи, Нюся. Так? Ну, моя девочка. Ось. Тому. Ой, Валентин, вітаю. Слава Україні. Щойно від Фархада, слава Україні, живі Білорусі. Ой, щиро дякую. Фархаду привітання. Там він розмістив сьогодні ролик. Тобок не Фархад розмістив. Ну і Фархад розмістив, і Гордон Шамвей допомог, розповсюдив. Я сьогодні гляділа. Тому. Вчора пропустив. Нічого страшного, у Дімки ж запису є, але... Так, до речі, Степан, там можна у його трошки погортати. Там була я, там був Кум. Хто ще заходив? Фархад заходив. Хто ще? Хлопці, нагадайте, хто ще? Горе Ясно був. Горе Ясно вчора отжег. Тому і називається Горе Ясно, тому що він вчора підпалив Дімону нечто. Не буду казати, що... Ось, вчора цікавий стрім був, увечері особливо, але я рихтувалась довго, і він мене шукав довго, пригожусь таку. Ось, тому вчора, так можна погортати у його стрім, росіянців можна не глядіти, можна мене глядіти, Горе Ясно глядіти, Фархада слухати, Піра, Кума моєго. Все, пойдемо до росіянців. Мені здається, їм треба вимкнути гук, тому що вони починають з матюков просто. Хто там матюков просто? О, не з матюков, цікаво, добре, О. чиню. Вітаю. Добре. Что за язык такой интересный у вас? Я не сразу понимаю. Это испанский, французский, иврит? А у вас логика есть? Нормально все? Ви обрали країну якую? Ах, вот это. Английский. Do you speak English, girl? Ви обрали Білорусь. Ви бачите білоруську, яка розмовляє білоруською мовою. Все логічно. Стяг який? Білоруський. Дівчина якая? Білоруська. Хрена. Точно. Это Белоруссия, все верно, да? Но Не я, Белоруссия, к сожалению, не всех слов по-белорусски знаю. Коли ви вивчите конституційну назву моєї країни? 25 годов, ёк-макарёк. Нет, Белоруссия, так звучит, по-братски. Вы мне не брат. Ну, если Беларусь, то это какая-то суверенная, получается, организация. А если Белоруссия, то это сразу понятно, что это цікаво, как от нас это все. Мне просто с логикой все добре, то бок вы хотите сказать, что Российская Федерация это организация. Ну, ОГП я тут згодна. Это скопище терористов оккупантов. Тут я сперечатися навіть не буду. Ich bin не розумію, что вы мне кажете, боярышня. Мне так подобаються ваші потуги. Скажите... Коли ти ведаєш мову, ти на її розмовляєш як мелодії, розумієте? А ви ж бездарні, безграмотні, починаєте так, ось. Белорусы, насолоджуйтесь. Спасибо тебе большое. Сейчас. Слушай, можно тебе с тобой нормально поговорить? Нахуя ты вот эту всю тему толкаешь, вот эту политическую? Для чего? Чекайте.
Я зайшла, сказала просто- вітаю, спитала, під яким стягом я зайшла. Де ви бачите тут політичною, то, що ви Я не називаєте? понимаю, большинство твоих слов не понимаю, что ты мне говоришь. Ну я ж не винна, що ви такі тупі. Ви йдете у Білорусь і не ведете білоруську мову. Идите у Америку и А размовляйте для чего там ты себя, российской. для чего ты себя так ведешь? Ну, для чего? Ты просто снимаешь какие-то ролики, и тебе надо Ну, реакция тим интересная. ліку Я так так, понимаю, мені да? цікаво просто на вас поглядеть. А то ви кажете, що ви ніякі славянські брати, А. а я у вас хвостов від славянства вогулі ніяких не бачу. Ви ні мову мою не А, то есть розумієте, ти не просто ведете, як єбанутая, країна да? моя називається. Нет, Ну, що питання? я не буду Навіть я вот это, мне впевнена, не ви не интересна вся ведете, эта який хуйня. стяг у Мне вас интерес- зараз. Нахуй идешь, нахуй. З вот задоволенням, туда. але коли я пошлю. Айдар, вітаю. Ми тут плюшками балуємося з росіян. Я у їх питаю, чого вони заходять у Білорусь. Що вони тут забули? Хай Бог не бояри, іди геть. Згодна, Оксаночко, 100%. О, я Білорусь, вітаю. Лена, вітаю, пригоженька. Я Беларусь, напиши мне, коли ласка, Владимир, в чате. Ты есть у рулетці, я бы сходила с тобой поразмовляла, потому что бачиш, что тут одни ёлупни сидять, это жах просто. Так, Тупорлович, навіть не буду спрочатися. Ви ж розумієте, який я у їх шок визиваю. Яни ж чекають альбо українку, з якої яни трохи українською вже, дякуючи українським блогерам, я не чую цієї, білоруська для їх шок. Шок. А дзяўчыны беларускамоўныя гэта тройной шок. Таму іх трэба вырубаць адразу. Не хадзіце ніколі за маскалёў замуж. Дзяўчыны, якія мяне глядзяць з Беларусі, ніколі за маскаля замуж не выходзім. О, дискотека. Не цікаво. Привет. Вітаю. Чего? О, я ж кажу. Ви яку Україну обрали? О, я хотела его попросить проявить свои интеллектуальные можливости. Не отрымалось. Ну, на жаль. Не проявив себе. Сумно. Нікі, я не сумний. Вітаю. Спужався білоруський стяг. Добре, що я не бачу, що у мене шторка есть, плашка есть. Вырубил бы одразу. Сегодня пробрала стяг, тому що я на мене одразу перемикаюсь, коли бачать БЧБ. Я не його бояться. Це добре, що я не його бояться. Бойтеся нас. І, до речі, долучайтеся до білоруської опозиції. У нас тут цікаво зараз буде. Ми робимо кльові речі. Ой, я там бачила, але я з ним не розмовляла, але я бачила його на стримах у наших хлопців. Я його перемкнула, тому що мені здається, він не вельми розумний. А я шукаю. Ну добре. Я зрозуміла. Але я пропоную нам неяк зустрітися у рулетці, тому що я би з задоволенням з тобою порозмовляла. Коли тобі не складно, п'ятниця у мене забита, четвер забит. Я нагадую, у пана Василя сьогодні день народження, тому всі поздравлялки на екран. Четвер забит, п'ятниця забита, мабуть, обери там суботу, неділю, у будь-який час я вийду з тобою у рулетку під запис, або під стрим, ми з тобою порозмовляємо. Владимир, коли ласка. Тому що тут чудовний чоловік, який розповідає, чому у нас БЧБ, а не інший стяг, і чому погоня, а не інший герб. І я хотіла б порозмовляти трошки з тобою, тому що, по-перше, я сумую, тому що ми вечірки не робимо. По-друге, насправді цікавих людей завжди цікаво послухати. Тому, коли не складано, ти ведаєш, як мені знайти, я з задоволенням з тобою порозмовляю. Вітаю. Я тебя встречал уже. Да ладно. Мабуть, у сні? Да, последний.
Где-то, наверное, здесь на сайте. Гэта, напэўна, я была ў чорнай вопраткі з касой. У сне. І вы пасля мяне хрысціцца пачалі. Не? Это вы сейчас разговариваете или робот? Ну, а робот не можа хутка вачыма страляць. Я живая, натуральная. Понятно. Понятно. С какого города? Мяжа зачынена, таму не бачу сэнса называць. Усё роўно не прыедзеце, коронавірус у мою краіну не прывязеце. Я в белорусском не понимаю, поэтому... А чаго вы абіралі Беларусь, калі вы не разумееце беларускую мову? Ну учить надо, да? Ну, звычайно, конечно. Белорусский язык? Ну, понятно, понятно. Ну, камусьці трэба вывучаць, а хтосьці нарадзіўся. Вот была бы у меня жена белорусская. Да ніколі ў жыцці, вы што? Лепш я буду з касой до вас прыходить у чорнай вопраткі, і вы храсціцца пасля мяне будете. Не-не-не, вы што? Не, я не сватаюсь к вам, у меня жена уже есть. Ну, як гэта сказаць, мне вас не жалко. Я так. Ни вас, ни вашу жену. Ну дай вам Бог здоровья, что я могу вам сказать. А як мне дасть здоровье той, у кого не існує? Вот цікаво. Слухайте, у вас такой диссонанс у голове? Я просто... А вы на ходу ходите? Иконы там тримаете в руках? Нет. Не? Не ходите? Треба ходить. Треба ходить, обдыматься. Кажуть, что коли человек одного кранається... У меня крест даже нету. Ну так, а чего вы мне жадаете здоровья от того, кого для меня не існує, для вас не існує? Знову диссонанс. А у меня другой Бог. Ну, носите некие іншие речі тоді. Нет, ну, коли іншие... Бог такой, который не создает вот эти амулеты, они ни к чему. Я так верю и здесь. Ну, калі тут верыце і тут верыце, гэта называецца фізіка, і, ну, трэба гісторыю гартаць прыкладна на 13,5 мільярдаў год назад, каб паглядзець точку сінгулярнасці і зразумець, як мы увогуле з вами тут пачалі размаўляць. Вы ученый? Ну, спрабую так. Выпадкова. Не кожны дзень. Понятно. Ясно. Ну, я умная пойду. Женщина, вы поняли? Ну, женщина, так, уже женщина. Бай-бай. До побачення. Бай-бай. Пробачте, мой французский. Не могу разделить гэтыя вздохи з вами, пробачте. Александр Волошин. Ой, пан Василь! Быстро экраны на донат, пан Василь зашел. А ну, привитались худшие по 1 гривне. Давайте віншуем пана Василя с днем народина. Мой лепший продюсер, потому что он один у меня больше нема продюсеров, тому вітаю моего продюсера. Потому что, коли я его не привітаю, он не зробить новые проекты, и не стану вядома, меня не будут показывать по телеку, и никто не будет донатить мне на экран. Пан Василь, я вас шчыра вітаю. Мне вельмі прыемна, што вы ёсць у маім жыцці. Гэта вельмі мяне матывуе рабіць добрыя рэчы, добрыя справы, любіць маю Украіну, ганарыцца маёй Украінай, любіць маю Беларусь, ганарыцца маёй Беларусью, навязваць усім прыгажосць нашых краін, таму што іх адупліла трохі Расія, але мы гэта выпраўляем. І з вашай дапамогай у мяне гэта атрымваецца ўсё лепш і лепш. Я пабачыла ўжо фідбэк ад сваіх сяброў, гэта клёва. І я вам жадаю моцнага здароўя, каб вы не хварэлі, каб у вас хапала часу на нас, рабіць новыя праекты, клёвыя праекты, каб мы маглі дапамагаць іншым людзям, і мы маглі распаўсюджваць інфармацыю пра то, у якіх клёвых, прыгожых, класных краінах мы жывем, і звяртацца да людзей, кранацца іх сардэц, каб яны проста пачулі гэтую музыку ў сэрцы і ў душы і адчулі сябе патрыётамі,
адчулі сябе грамадзянамі краін, у якіх яны жывуць, таму шчыра дзякую вам, што вы ў мяне ёсць. Хутка! Віншаванні на экран пана Васіля. На России День дурака перенесли на 23 апреля. Цудоўна, мы яшчэ 22-го зайдзем да іх. Талік вітае. Талік вітае. Чаго ты не спіш? У вас таксама ўжо палова першай. Я ведаю, што вы гадзіннік перавялі на гадзіну ўперад. Вітаю, вітаю. А камусьці яшчэ? Не буду казаць, што трэба зрабіць. Так, усё. Мне таксама жаль, што вячоркі пакуль не адбываюцца. Давай у тэлеграме дамовімся, а лепей давай напрамкі ў скайпе паўтарым. Віку на прошлым тыдні выклаў відэа са мной. Я з задаваленнем любыя умовы прымаю, але ну просто ведаеш, у мяне такі складаны зараз час, што я нават з сябрамі дамаўляюся на час, таму што у мяне яго проста няма. Вось ад слова зовсім. У мяне столькі спраў, што я ўжо записываю, калі я з кім абяцала сустрэцца, пазваніцца. Ну, сустрэцца гэта, вядома, у інтэрнэце, таму што я зараз ні да каго не хожу. Вось, і у мяне зараз вельмі дрэнная сітуацыя адбываецца з боку маіх блізкіх людзей. Сёння я весь дзень хадзіла сумная, таму што мяне зранку дрэнную навіну прынеслі, але гэта такое прыватнае. Потым я цябе пажалюся, распавяду, ты мяне зразумееш. Таму, калі ласка, абірай, ну, чацвер, пятніцу я занята, у астатнія дні, калі ласка, забівай любы час, ну, акрамя, звычайна, будніх, таму што я працую. І я абавязкова з табой сустрэнусь. У скайпе, у рулетцы у мяне ўсё працуе, мне хлопцы ўсё зрабілі, ўсё прыгожа. Не, ну вы зразумелі, да, што данаты на экран 1 гривну можна кінуць. Пана Васіля прывітаць, а я потым гэтыя кошты збяру і лекарам накірую. Праз іншага пана Васіля. Ён мне дапаможа. Так, а дзе мы сёння не былі? Ва Ўкраіне былі? У Беларусі? Ну, ва Ўкраіне мы з Ярославам ходили. Здравствуйте. Да. Есть кто живой? Не, ну я живая, звычайно, просто вы так неяк... Не, ну просто, я не знаю, блин, как будто картинка, вы прям так застыли все. У вас картинка, что-то проблемы. Не, проблем с картинкой нема. Звычайно, ведаете, я так застываю, мной любуются. Ну. Давайте начнем все сначала. Здравствуйте. Ну, давайте спочатку. Витаю вас. Это вы на каком? Вы какую Украину обрали? Еще раз повторите, пожалуйста. Вы какую Украину обрали у чат-рулетцы? Китай? Ну, значится на китайском. Блин, что-то я тебя тяжело догоняю. Давай. Подожди. Вот цікаво, вы обираете Беларусь, знаходите белорусскую дзяўчыну, якая размаўляе беларускай мовай, сядзіць под беларускім сцягам, и вы мне кажете, я вас не разумею. Идите до корейцев и так само им скажите, что вы их не разумеете. Что за диссонанс у вас у голове, россиянцы? Я вас не разумею. Ну, почекайте, у меня донат. Дякую всім за теплі слова, файно починається. Пан Василь, ви ж розумієте, що я вам ці гроші не поверну? Мене мені скинули, їм со мною не цікаво, я не трошки. З лівого берега. Так, о, цікаво, пан Василь. Щиро дякую за донат. Дякую всім за теплі слова. Файно починаються у родини. Усім щастя, здоров'я, живе, слава. Тут бы я поставила 3 крапки и продолжение я не слідкую, продолжение, ну следує, напевно, там білоруська так само буде. Тобто я б ще тут 3 крапки поставила, тому що комусь ще працювати вночі. Але гэта такое.
Прыватны. Чаго яны? Слухайце, абіраюць Беларусь, размаўляюць беларускай. В чым пытанне? Што яны мне, як на музейны экспанат глядзяць? Ну, што гэта такое? Так, Васілю самага лепшага, насправдзе. Пан Васіль гэта наше ўсё. Гэта наш скарб. Вялікі скарб. Я шчыра дзякую, што я з ім знаёма. Гэта, ведаеце, у жыцці адбываецца. Хаця, я нагадаю, вы мяне на паўгады заблочылі, і каб не іншы пан Васіль, вы мяне не разблочылі. Таму што я пачала пісаць, што я не магу пісаць паведамленне ў вас у чаце, і з мяне тады знялі блок. А дагэтуль я не магла вам пісаць у чаце. Таму я не заходзіла, я проста нічога не ведала. Чаму я акцёрка? Вам шчыра дзякую, пан Васіль, насправдзе, я вам проста... Вы у мяне жыццё падзялілі на да праектаў і пасля праектаў. Проста. Разумееце, ты пачынаеш размаўляць з аднім, з двумя людзьмі, а потым праз месяц у цябе 20-30 чалавек, і ты ўжо такой, боже, шалена, колькі знаёмых людзей, з імі прыемна паразмаўляць. Зараз у чат заходзіш, усе свае. Да Дзімкі заходзіш, усе свае. Да пана Васіля усе свае. Да нашага пана Васіля, наша Украіна-Русь, усе свае. У кума усе родственнікі. Прыемна, клёва. Ідзем па расіянцах яшчэ. Я ж не скончыла. Мне ж цікава, чаму яны ходзяць да беларусаў і не ведаюць беларускую мову. Ну, гэта звычайная гісторыя, вы ж ведаеце. Але... О, вітаю. Півас. Тут павінен, у гэтай карціне павінен быць яшчэ півас. Не? Таксама любуецца, я гляджу. Вітаю. Кажу, піва не хапае для карціны поўнай. Там піва? Ну, я уже зразумела. Молодец. Сапраўдны расіянец. Кто мне там писал, что я шалена? Олена Шалена. У нас есть Олена Зоряна, а я буду Олена Шалена. Як я себе придумала прізвище. Алена, я пакуль... О, ну, не хварэю, калі ласка. Слухайце, я зараз, калі ад сяброў чую, што яны захварэлі, мне так, ну, просто аж, ну, дрэнна становіцца. Я вас вельмі прашу, не хварэйце, калі ласка, рабіце ўсё. У мяне там імбір ляжыць, лімон ляжыць, я просто ем тоннамі. Я імбір ненавіжу просто, ненавіжу. Ён не смачны, я не ведаю, хто яго любіць, ён не смачны, але я яго ем, таму што, ну, там вітамін багаты, і дзеці у мяне. Я себе такі каранёчак купляю заўсёды, нехай ляжыць, а зараз яго есці трэба, такое, фу, але трэба. Не, яны не разумеюць, я ж кажу. Мне таму і прикольна па іх хадзіць, таму што яны ж думаюць, што о, клёвая тёлачка, типа. А я такая, чирк-чирк. Вітаю. Вітаем. Як справы? Добра. Вы з Беларусі? Жывеце на Расіі? Да. Цудоўна. Ні. Зараз не зразумела. Я спытала, вы з Беларусі? Жыву. Так. Так. А жывеце на Расіі, таму што ў мяне расійскі сцяг. Не. У Беларусі жывеце? У Беларусі. Цудоўна. Да, так. Тады лайк, гэта лайк, 100%. Вы, мабыць, яшчэ мяне і пазналі? Не. Не? Ну, скора пазнаеце тады. Не. Гэта будзе для вас сюрпрайз. Як вашыя справы? Што ў Беларусі чуваць? Не ведаю. Чаму гэта вы? Вы не сцежыце за беларускімі навінамі, не ведаеце, што ў Беларусі адбываецца? Гэта я. Абсолютно не ведаю. Вам што, пофігу, што адбываецца ў Беларусі?
Вдоль и поперек. Як так може бути? Ну, так вот может быть. А навошта це... Все равно. Добре, я вас зрозуміла. Розповідіть мені, коли ласка, а який сенс тоді жити, щось робити, щось вивчати, додавати свій опит іншим людям? Який сенс? Усього це, коли ось так, як каже мой сябар, до дупи кози? Да, до дупи кози. Ну, так який сенс жити тоді? Розповідіть, мабуть, я нічого не розумію. Ну, живешь и все. Овоч. Ну, живешь. Ну, як овоч. И все. Ням-ням і тик-тик, А більше телевізор? нічого не треба. А телебачение и там, ну, новины не глядишь и все. Ну, коротше кажучи, ням-ням і тик-тик, я ж кажу. Більше нічого Ну, не... так вот, все равно. Нічого більше в житті не існує, не цікаво просто. В житті цікаво. Тоді не розумію. Ну что, ну нет, вы путаете. Ну, добре, коли я блитаю. Я живу життям, що цікаво, а то, что вы спрашиваете, мне не цікаво. То бок ви не громадянин своєї країни, ви просто так, десь обособленно стоїте і вам... А каждый громадянин должен интересоваться, спілкуватись там, или как там, чтобы знать все то, что в Беларуси, или как. Вот, мне, например, все равно, тому не все равно, мне все равно, ну, какая разница-то? Один уже сказав, яка разниця. Ведаєте, що відбулося? Что? Ну, ось коли б ви цікавилися новинами, ви б ведали. Один уже сказал, какая разница. Я не смотрю новины, не гляжу новины, не гляжу вообще. Ну, это вам мінус, тому що ви поводите себе як овоч, розумієте? Від вас залежить те, що відбувається вокруг вас, а ви, ну, робите вигляд, що, ой, мені це не кранається, я тут ні до чого. Полностью согласен. 100%. Ну, полностью согласен, вот правильно. Ну, и так лепш жити. Так вообще офигенно. Ну, згодно прийдуть москалі, дадуть вам прикладом по голові. Ну, яка разниця? Одним білорусам більше, одним менше. Подумаєш. Правда? А при чому, ви спитали у мене, а при чому тут москалі вообще? Ну, тому що вони збираються захопити мою країну. Каб ви глядели новості, новини, пробачте, ви б ведали, що відбувається в Україні, що відбувається вокруг. Мабуть, патріотом би стали, про стяг свій нагадали собі, про людей, які знаходяться побач з вами, що дітям едукацію треба давати, мабуть, би нагадали, що дітей вивчати треба, що їх треба... мабуть, долучають до научних ніяких подій, каб яны глядели. Тому що ви, коли сам не цікавитеся, вокруг вас люди так само не цікавляться, ви сам не цікавий. Ось я з вами раз порозмовляла, у мене полезної інформації КПД від вас 0. Я тільки що стратила 5 хвилин свого життя просто у темру, у нікуди. Розумієте? Есть у меня детки. Есть у меня детки, двое, ходят в школу, изучают эдукацию, все Едукацію добре. не вивчають, Что еще надо? едукація це і є той процес вивчання. Что еще надо? Ходят в школу, хожу я на родительские собрания, все добре. А чого ви ходите, коли вам пофігу? Все Что ровно? еще надо? Навошта ви ходите на батьківські гэты собрання, коли вам усе ровно, вам же пофігу, що відбувається вокруг? Так мы не эти вопросы там решаем. А які? А ви не про дітей там розмовляєте, да? Не про будучині, ніяк я не будуть вивчати. Очень классные. Общеклассные выучаем, но не общественные там.
Ну, сумна насправді, тому що ви спробуєте, каб відповідав хтось, при гэтым нічого сам не робячи і не відповідаючи. Ось і все. Мені вельми сумно завсёды на таких людей глядзець, тому що яны не зацікавлені у житті, і увогуле їх нічого, ну, овоч, просто овоч. А все, так зачем зацікавляться, якщо все добре? А чого ви у рулетку полезли, скажіть мені? Коли вам усе ровно, чого ви в рулетку лезете і розмовляєте з людьми? Так я не об этом розмовляю. Это ви у мене спросили, то я вам і кажу. Ну, добре, а об чим ви розмовляєте? Ну, так об чим я розмовляю, що це вже другое питання. Ну, спитайте у мене, мабуть, зацікавите, мабуть, не цікаво з вами розмовляти нарешті стане. Нет, я после ваших питань я вже не знаю, що у вас іспитати. Ну, ви бачите, аргументи скончились, і навіть іспитати нема про що. А у меня их и не было. Это вы меня спытали, я вам сказал свою точку зрения. Ви почули? Да. Я мяркую, що треба гортати, тому що, ну, ми так ось будемо микатися з кута у кут, просто упустую. Я вам жадаю всього лепшого. Адчиніце, калі ласка, буквар, там ёсць буквы прапісаныя. Калі вы усе вывучыце, вы зможаце чытаць, і калі вы пачнеце чытаць, ёсць, ну, такія рэчы, кніга называецца. Ну, вось вы адчыняеце кнігу, пачынаеце вывучаць нейкія цікавыя рэчы. Да пабачэння. Сядзіць п'яным, фу, едут. Што не там? Я ўсё нормально зрабіла. Што з ім спрачацца, калі ён... Ён такой. Він ще маленький, років з 50, зрозумів. Яны не зразумеюць. Яны уходзяць у гэты адказ, калі я нічога не бачу, нічога не ведаю, і я тут ні пры чым. Я глядела ролик «Мыши-братья» з нейкай дзяўчынай расійскай, яны размаўлялі, то я тоже распавядала, што ёй усё роўна, яна никак, увогуле, яе гэта не стасуецца. «Мыши-братья», паглядзіце, я калі на іх падпісвалася, у іх 300 чалавек было, а зараз я заходзіла, ўжо 1500. І, ну, то бок развіваецца канал вельмі добра, ён маладзец, ён не то, я не могу сказаць, што ён так троліць, не, гэта не тролік, ён просто спрабуе таксама зразумець вось гэты здаровы глузд, дзе ён існуе ў іх, у якім месцы ён знаходзіцца, каб яго адкапаць. Просто. Бо немагчыма. І пад расійскім флагам зараз сустрэла беларусаў, цікава. Я жывая, усё добра. Ой, бррр. Спужаўся мяне. Што я так дрэнна выглядаю, што яны мяне перагартаюць, калі я пачынаю гаварыць. Капец. Division Bells стрім. Саша Волошин. Ну што, мабыць, мне здаецца, хопіць на сёння. Я шчыра вам дзякую за данаты. Перарахую у канцы тыдня да пана Васіля. Хацела б трошки сабраць, таму што, ну, разумееце, я не ведаю, колькі там, ну, астанні раз больш за 600 гривень было, сёння яшчэ, мабыць, там трошки зарабіла. І пойдзем на тым тыдні я закіну, на гэтым тыдні, у канцы тыдня я закіну грошы і, канешне, ой, там, пропустила, цікава было. Астанняга ловлю и пойду. Пойдем отпочивать. О, Division Bells, вітаю. Здрасте. Ой, пробачте. Я так перехвалявалася, вас побачивши, що взяла і перегорнула сторонку. Вітаю вас. Мені ж не цікаве. Слухайте, мені так смішно стає, коли кажу вітаю. Треба сказать, привет, о, глядите, кого поймала. Извините, женщина, но вы что-то больно старое для чата. Шикандос. Вы ничего не попутали? Вось гэты экспонат, слухайте, давно таких не бачила. Вітаю вас. Чего не делала, не волочила? Не волочила гэта... А, не бачила.
Ну, Не влачила, не бачила, не робила. ви зараз... А, точно, не бачила, не Чекайте, видела. не ламайте Все, мозок ты же собі. украинка. Не ламайте мозок, ви що? Ну ви коли думати починаєте, у вас голова буде болеть, коли ви будете мозок напрягати. Ви що, Нільга? Не, у меня его нету, у меня нечему болеть. Да. вот так. Будь ласка, кажите То иски. ви вже визнаєте навіть, що на вас не хапіло просто у черзі гэтага елементу. Я зрозуміла. Она, по-моему, ни хера не слышит, я тебе говорю. Так, ну что? Привет, братья белорусы. Двойной диссонанс. Двойной диссонанс. По-перше, не привет, а вітаю. І по-друге, я не брат, як мінімум. Ну, это по-белорусски. Я дівчина, яка, ну... Я не могу бути братом, пробачте. Я не готова змінювати пол заради вас. Так вы не белоруска. Я не белоруска? Аргументуйте Да. зараз. Ну, потому что белорусы не могут об этом так говорить. Цікаво. Изменивать пол. Ну, подлога гэта Какой інше. пол вы хотите изменить ради меня? Вот просто ради интереса. Я ніколи не меркавала, што я нават буду думаць пра тое, што мне трэба штосьці змяніць у сябе. Вы што, я ідэальная? Вам зараз пашчасціла пабачыць беларуску, якая размаўляе беларускай мовай, і больш за тое жыве ў Беларусі. Так вы ж не по-белорусски разговариваете. А якой мовай я Вот размаўляю? беда, да? Вот беда, я понимаю белорусский язык и украинский понимаю. Вот А чего цікаво. такие растрепанные и перепуганные, когда со мной разговариваете? Вот всё цікаво. время? Ну давайте я послухаю вот, например, сапраўдную беларускую бывший мову ад вас. украинец. Я, вот, Навучите например, меня. бывший украинец, и на украинской мове размовляти можу. И по-русски спокойно. Ну давайте поразмаўляйте вы украінскай, а я беларускай і паглядзім, што з гэтага адбудзецца. А заради чего мне это? Ну мне просто цікава. Вы ж кажаце, што я не беларуска, і я размаўляю не беларускай мовай. Я хотела бы пачуць Конечно. ваши В белорусском аргументы. языке нет слова, в белорусском языке нет слова мова. Вот беда, да? Ага. Вот и я про то же, да? Трудно вспомнить, ну ладно. У вас з Вы коронавірусом сначала там все прочтите, нормально, а температури потом- нема пакуль. Ой, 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 ой. А штось у меня штора... А, я не туда нажала. А вы себе... А вы что? А что, у меня штора не працює? Ой, штора почала. А у беларускай мове нема слова мова. Зразумела вам? На гэтым мы закончым, потому что мне падабаецца іх выбух мозгу. Будем ходить до іх частей. Рабіць чырк-чырк. Все, як я люблю. Беларусы, я вас прошу. Не, гэта элементы, гэта ж звычайная гісторыя, гэта, ведаеце, ой, мы ж з вами уже наглядзеліся іх тысячы і тысячы, што Беларусі не існуе, украінцы увогуле гэта выдуманая нацыя, ім Ленін прыдумаў мову і ўсё іншае. Гэта, ну, гэта такія элементы, з якімі, ну, ніколі не спрачаешся, тому што вось там дзейсна, калі раздавалі вось гэтыя ашмёткі музыку, просто не выстачыла ў чэрзе, таму не цікава, яны мне не цікавыя, нават спрачацца не хочацца. Таму дзякую вам, што былі са мной. Я сёння трошкі не падрыхтаваны, мы заляцелі з Ярославам у стрым вельмі хутка. Я спадзяюся, што мы з ім яшчэ паймаемся, абавязкова. Ён мяне паглядзіць, і я яго пагляджу. Шчыра дзякую вам за тое, што падтрымалі мяне на экран. Гэта для мяне вельмі важліва, прабачце. Я ўжо загаворваюсь, таму што мяне амаль гадзіна ночы, як і ў вас. Таму сустрэнемся трошкі пазней. Я не ведаю калі, таму што я тут вырашыла трошкі адпачыць. Але будзем рабіць добрую справу, працаваць. Таму, калі ласачка, я вас вельмі прашу. Вы мне калі кажаце, што я прыхварэў, альбо яшчэ іншыя нейкія рэчы, я вельмі за вас хвалююся, таму беражыце сябе, я вас вельмі люблю, я вас вельмі паважаю, я вас вельмі цаную. Вы моя матывацыя, і я, ну, з вашай дапамогай хочу рабіць рэчы, якія будуць прыносіць корысць, таму што я, на жаль, а мабыць і не на жаль, а мабыць і добра, што зараз у мяне атрымваецца
не праз адукацыю маю, а праз сяброў рабіць нейкія рэчы, якія могуць прыносіць яшчэ камусьці добрыя такія, я ўжо загаворваюсь. Карацей кажучы, мы з вамі малайцы, я вас шаную і пабачымся, таму жыве Беларусь, слава Украіне, цёмкі-бомкі, я вас люблю і да сустрэчы, спрабую наступнага разу зрабіць анонс. Па-па.